что мы робимся планетарной нацией, так вот мы робимся габрэйской нацией. Что мы переследуем, мы зараз переследуем во всем свете. Не так, как габрэи, безумовно, але мы робимся неким проклятым народом. А, стоп, я ж не вывел нихуя. Блять, не ты, ты. Вы, докладней, пані Зяноне. Наш лёс, наше будучыня, наша культура, наше існаванне залежыць ад нас самих. Толькі у галовы Ох уж гэтыя нацыяналісты. людям, што яны не могуць зразумець, зачем этот язык говорит. Наша будучыня, дзе нам быць? Наша будучыня, наш дом, это Беларусь. Цяжка каму, а калі было лёгка. Але я паўтараю, нас шмат. Нас каля 3 мільёнаў за мяжой. Вот мы живем у асноўным у дэмакратычным свеце. Ну і пераследуюць нас, но нічога, не забіваюць. Бо яны ж не вечныя, все гэтыя Пуціны і гэтыя самыя хакеісты. Іх не будзе. А мы вернемся ў наш дом і пабудуем яго, адбудуем яго лепш, чым ён быў. Вот так вот. Мае вітанні, шаноўнае гаспадарства, з вами Алесь Пазняк, і гэта беларускі крок. На гэты раз у фокусе крока другая частка падземных гутарак з лідарам нацыянальна-вызвольнага руха «Вольная Беларусь» Зяноном Станіславовичем Пазняком. Мы гутарым на эміграцыйна-палітычныя тэмы. Зянон Станіславович адказвае на пытанні сённяшняга часу. Зенон Станіславович, давайте зараз поговоримо про такую важную тему, як імміграція. Ви шмат год ужо знаходзіцеся самі ў эміграцыі з 96-го года. І ведаеце, калі я гляджу відэа з вами на розных YouTube-платформах, там звычайна людзі пішуць каментары, як добрыя, сімпатыі, так і негатыўныя такія каментары. І я б вот негатыўныя каментары, ёсць такая група, а што ён рабіў усе гэтыя гады, знаходзячыся ў эміграцыі. Што б вы адказалі такім людзям? Это не моя проблема. Ну, сапраўды, гэта не ягоныя праблемы. Яны нічога не ведаюць і задаюць пытанне. А што ён рабіў? Вот возьмите, почитайте. Потому что я человек публічны. Все, што я раблю, яно не тайнае. Яно ўсё надрукавана, яно ўсё ёсць. Праблема з гэтым пытанням, пра што ён рабіў, што на яго не існуе правільнага адказу, то бок яно рытарычнае. Усё, што, ну, што б ты не адпавёў на гэтае пытанне, усё гэта не задаволіць суразмоўцу. То бок ты скажаш пра арганізацыю партыі, табе скажуць, што ну гэта не ўплывовая партыя. Ты скажаш пра кніжкі, пра публіцыстыку, табе скажуць, ну гэта пісьменнік, значыць. Ты скажаш пра, не ведаю, там, працу ў амерыканскай і польскай дыяспоры, табе скажуць, да гэта ўвогуле беларусы за мяжой, нам гэта не цікава. То бок, ну, што не назаві, ружовым гэта не спадабаецца. Што ты рабіў, чаму дэдлайн просраны па рэферэнтам, гэта не моя праблема. Я так разумею, гэта ты пра свой рэферат па Хаяку. Все правильно, все правильно. А то бок, калі задаецца пытанне, як бы ў адказ, што рабіла так званая апазіцыя, ну, уся іншая апазіцыя, акрамя Зянона Станіславовича і ягоных паплечнікаў, што яны рабілі усе гэтыя 30 год. І вам будуць сказаць пра нейкія мітынгі, хуітынгі, пратэсты, блядь, забастоўкі, якія ўсе проста губамі, блядь, губамі нахуй узялі ў рэжыма і ні да чаго не прывялі, акрамя проста пасадак у турму. Неяк так. Ну і там зноў ж такі агентура тыпу Лябельскі будзе казаць пра тое, што гэта такі шлях, вось, па-іншаму нельга. А ў 25-м годзе яны будуць прадаваць вам пашпарты Новай Беларусі. Гэта я разумею дзейнасць, правда? Вот. Таму займайцеся самаадукацыяй, будьце культурнымі людзьмі. Яны хоць нешта робяць, разумееце? Хоць нешта.
Трэба хоць нешта рабіць. Чытайце, ёсць магчымасці, і не задавайце глупых пытанняў. Сваё невежество не выносьце ў аснову этих самых сваіх пытанняў. Таму я про это не хочу нават гаварыць. Я ведаю, што я рабіў, і ведаю, што я зрабіў, і што я раблю. Вот. А перад людзьмі, які нічого не ведаюць і не хочуць ведаць, ім бескарысна нешта гаварыць. Таму што яны ўсё роўна нічого не будуць ведаць, ім это не патрэбна. Таму яны задаюць такія пытанні. Скажыце, вы доўгі час жывеце на дзве краіны. Польшча, Злучаныя Штаты Амерыкі. Якая розніца паміж Еўропай, Польшчай і Злучанымі Штатамі? Дзе цяжэй, дзе лягчэй? Вот, што б вы адказалі на гэта? Ну, Ну, пытанне, канешне, блядь, адно лепей за другое. я... Дзе лягчэй, вот вы разумееце, дзе лягчэй? Яны розныя. Розныя грамадствы. Ось... Таму розныя магчымасці. Гаспадарства дзе лягчэй, на маім стрыме ці на стрыме Убермаргінала? Ну, ось, але лепш за Вот ўсё дзе лягчэй? мне б здаецца, лепш было б, каб можна было б жыць нават у этой вот лукашысцкай Беларусі, але каб там быць. Вот. Но там немагчыма быць. Себе просто пасадзяць альбо прыб'юць. Вот толькі таму. Ён Вот. захварэў, ну Дзе здаровішка. лепей, дзе горай, я нават не задумываўся над гэтым, таму што аднолькава, як Мы зараз асабіста тут. для мяне, дык аднолькава цяжка і там, і там. Але на гэта не звяртаеш увагі, таму што не будзеш ты там засяродзівацца, што табе цяжка там ці што. Трэба рабіць работу, якая дапамагае нашым людзям, нашай бацькаўшчыне, будучыні. Магчымасці розныя. На мой погляд, большая магчымасці ў Еўропе. Таму што бліжэй да Беларусі, болей магчымасці непасрэднага кантакту з людзьмі, Уплыву, пэўнага. уплыву. Можна выехаць у балтыйскія краіны, на Украіну можна выехаць, і там болей беларусаў. У адной Варшаве 100 000. Разумееце? Таму гэта вельмі важна. І мае значэнне поясны час. Бо вот мы з вами говоримо, у Беларусі ноч. Разумееце, это вельмі цяжкі контакт адбываецца в Амерыкі, з Беларусі, толькі контакт праз телефон, праз інтэрнэт. Гэта не контакт, павінен быць чалавечы контакт. Таму, калі трэба было напісаць праграму «Вольнай Беларусі», то я паехаў у Варшаву, пісалі 1,5 года, разоў 5 ездзілі ў Беласток, і збіралі ўвесь калектыў. Я вось ніколі не задумваўся аб гэтым, але якое грамадзянства ў Зянона? Я не выключаю, што ў яго грамадзянства беларускае засталося проста. Збіраліся, усе сядзелі за сталом. Але дакладна не ведаю. Мы абмяркоўвалі, таму мы напісалі, бо это заканадаўчая Лепей для яго было б, канешне, мець амерыканскае. праца. А у размовах праз YouTube там ці што, это праз тэлефон, гэта не атрымаецца, павінен быць контакт. Кажу саму сутнасць. Для такого, каб сур'ёзную работу рабіць калектыўна, трэба, каб калектыў сядзеў за адным сталом, каб спатыкаліся і гаварылі, абмяркоўвалі праблемы. Вот. А ўжо другое пытанне, якая якасць калектыву, ці могуць яны, кажуць, абмяркоўваць усё. Но ва всякім разе я пастараўся сабраць. А як ён ва Ўкраіну тады б ездзіў? Ну, а як ва Ўкраіну ездзяць усе астатнія грамадзяне Беларусі, якія ваююць у розных аб'яднаннях тыпу ПКК, БДК? Ты думаеш, у іх нейкія іншыя грамадзянствы? Калектыў? Ну, у БДК я дапускаю, але ў ПКК 100% не. Якасны, які разумее з паўслова, якія могуць абмеркаваць, прыйсці да пэўнага выніку і пагадзіцца. Вот. І гэта ўдалося. Я лічу, што праграма, якую мы стварылі «Вольная Беларусь», это аснова «Вольная Беларусь». Вот па гэтай праграме, калі будуць разумныя людзі, вот, і будзе будавацца «Вольная Беларусь». Там аснова закладзеная. І стваралі заканадаўцы. Асноўна это нашы дэпутаты незалежнасці. Ну, дарэчы, гэта лепшая палітычная праграма беларуская, але лепшая яна таму, што яна адзіная, на жаль.
Верховного Совета, якія яшчэ жылі, некаторыя жывуць. Вот недавно Мікола Крыжановскі ўжо памёр. Ён працаваў у нашай групе. Таму для вот такой працы палітычнай, безумоўна, трэба быць у Еўропе. Іншая справа, што у Еўропу у палітычным сэнсе яна, кажуць, вялікай ролі. Там няма зараз ні палітыкаў сур'ёзных, і вялікай ролі яна не адыгрывае. Амерыка ўсё ж такі это краіна высокай палітычнай культуры. Вось, і яна мае... Ну правильно, я ўвогуле лічу, што усім беларусам трэба, ну, тым, хто заматываваны неяк удзельнічаць у беларускім праекце, трэба проста з'язджаць у ЗША, атрымліваць амерыканскае грамадзянства, становіцца там нейкімі важнымі людзьмі і ўплываць на сусветную палітыку. Таму што жыць беларусам трэба вось менавіта так, я так разумею, да нас далучыўся хлопчык. Жыць трэба ва ўплывовых краінах, а не ва ўсялякай хуйні, тыпу там Швейцарыі і гэтак далей, блядь. Сінгапуры. Тыпу, гэта добрая краіна для існавання, там, закладання сям'і, але вы ўплываць-то ні на што не будзеце. Раней Пазняк раіў моладзі ўсё ж такі заставацца. Так, гэта ён казаў, я памятаю, яшчэ ў інтэрв'ю на Радыё Свабода, здаецца. Але, ну, тады ж былі ўмовы іншыя. Гэта інтэрв'ю 19-го году. Я думаю, зараз бы ён так не сказаў. Хаця і раней я б з ім тут не пагадзіўся, таму што... Не, ну глядзі, насамрэч, можна тут пагадзіцца ў пэўным сэнсе, што беларус павінен заставацца ў Беларусі, але выязджаць там на працу, на вучобу, ствараць нейкія кантакты за мяжу, безумоўна. І прывозіць гэта потым на беларускую глебу і там развіваць. Цалкам запірацца ў Беларусі, ну, я не ведаю, гэта варык для... не ведаю нават каго. Ну, тыпу, вот, это просто такі мазахізм. Калі ты малады, амбіцыёзны і вырашаеш застацца ў Беларусі, сам сябе пераконваеш у тым, што ты змагаешся з рэжымам, з сістэмай, потым цябе судзяць на бутылку, і ты 10 гадоў свайго жыцця найлепшага праводзіш за кратамі. Ну, ахуенна, блядь. Барацьба, я просто ў ахуі. Я просто, ну, сапраўды, я ведаю шмат людзей, у навінах гэта таксама бачна, якія маючы пэўны імпульс да нейкай вітальнай дзейнасці, не проста там пердзець у крэсла і займацца творчым ананізмам, блядь, праекты нейкія развіваць, якія ніколі не выходзяць у свет. Калі сапраўды ёсць у людзей нейкая жылка прадпрыемчая, то ім у Беларусі заставацца няма ніякага сэнсу. Это просто будзе вось, гэта літаральна паставіць на самім сабе крыж. Паставіць крыж і прызнаць для самога сабе, што адзінае, у чым ты можаш спатрэбіцца сваёй радзіме, гэта ўзяць у руку якое-небудзь устройство, прыладу такую, якая можа... Карацей, не хачу я працягваць гэтую думку, мы на твічы. Вось, да каго можна там падбегчы і што зрабіць. Вось гэта адзіны шлях. А навошта, нахуя? Вось такіх ёсць 9 мільёнаў. Такіх 9 мільёнаў. Калі ў цябе ёсць нейкі патэнцыял да стварэння нечага больш складанага, няма нічога складанага, няма нічога насамрэч такога выключнага ў тым, каб быць героем. Героем быць проста. Для гэтага дастаткова проста існаваць і мець нейкую волю. Всё. Гэтага дастаткова, каб быць героем. Каб нешта будаваць, нешта вялікае. Не проста там сваё жыццё аддаць на тое, каб забраць некалькі іншых жыццяў. Но калі гэта ваш узровень, то, безумоўна, гэта
Это цікавы варыянт. Але калі вы ўсё ж такі здольны на нешта большае, то я б на вашым месцы разглядаў больш больш структурызаваныя варыянты, так бы мовіць. І больш глобальныя. Мае ўплыў на палітыку ўсяго свету, рэальна. І, конечно, тут таксама важна мець кантакты. Алло? А вы уже глядели фабрику блогер? Так, так. Блин. Отстой. Ну, а што ты хацеў? Там... Так, мы зараз пазняка глядзім. Ніхто... Ты, гэта, калі кажаш, што душнае нешта, ты, карацей, кажы, што скіп там 1 евро. Ну, калі я буду так казаць, то я буду просто некалькі гадзін глядзець твоё замоўленае гаўно, а мне гэтага таксама не хочацца. Ну, у прынцыпе, так. Але ў той жа момант можна было стрэсці Стима яшчэ 1 евро. Што з яго трэсці, блядь, ты ведаеш, што гэта ўвогуле? Гэта студэнт, блядь, з абасранымі трусамі, нахуй. Што з яго трэсці? Бо любы гой павінен быць прагрэты. Я лічу. Ну, я ж казаў пра гэты праект, які я збіраюся запускаць. Пашпарты маргінезу і агентуры. Ой, будзем шукаць інвестараў. Ну, ты занадта дорага бярэш за свой праект. Не-не-не, людзі любяць быць наёбанымі. Разумееш? Трэба ім дапамагчы ў гэтым. Разумееш, у іх ёсць іншы праект, каб быць наёбаным, і яны могуць быць наёбанымі танней. Усяго за 97, гэты кошт апраўданы, канешне, а не выбраны проста для прикола еўра. Яны могуць быць наёбанымі і атрымаць статус ганаровага гоя новай Беларусі. Ну, все ж таки кошт, ён дае сігнал людзям, што гэта нешта вартаснае, да чаго трэба імкнуцца. Дэмпінгаваць і за Ну, 88 евро. ты можаш што заўгодна прапанаваць, ось, спору табе ў тваіх праектах, у мяне, як бы, сваё бачанне. Ясно. Я лічу, што наёбваць трэба па-крупнаму. Вы пазняка з іншым пазняком зараз глядзіце? Так, ну мы ўжо зараз будзем скончваць. А, ты ўжо скончыў? Так. Ясно. Ты ў Майнкрафт не пойдзеш? Не, мне трэба яшчэ некаторыя рэчы на заўтра зрабіць. Я думаю, што да наступнага чацвяргу мы ў маі не засядзем, карацей. Шкада. Ну, тады выбары рэспублікі пройдуць без нас. Врыск піша дабранач усім, так, давай дабранач. Тады так, дабранач усім. Я думаю, мабыць, вы яшчэ нешта глядзіце, я б таксама паглядзеў. Ну, вось у нас зараз, вось прямо перад намі Зянон Станіславович закаціў вочы, таму што ў чарговы раз прыходзіцца тлумачыць элементарныя рэчы. Ну, Зянону Станіславовичу не прывыкаць так бываць. Ладно, я тебе той шоу. Зноў. Давай. Раней, калі я тут у 90-х годах, усё это іграла ролю. Цяпер это стала цяжэй, але ўсё роўна роля Амерыкі застаецца вядучай у глобальнай палітыцы. Зенон Станіславович, у 2020 годзе, ну, усе мы ведаем, якія падзеі адбыліся ў Беларусі. І сацыёлагі, палітолагі называюць розныя лічбы, але ў прынцыпе усе сыходзяцца на адным, што каля 1 мільёна беларусаў пакінулі сваю бацькаўшчыну па розных прычынах.
Вось, скажыце, на вашу думку, ці варта было ў 2020 годзе выходзіць на ўсе гэтыя шэсці, мітынгі, пікеты вулічныя? Добрае пытанне, дарэчы. Ці трэба было назапашваць сілы, быць незгодным з рэжымам і проста Я лічу, што не варта было. чакаць якога Вы не пераканаеце мяне ў адваротным. Гэта пры тым, што я ва ўсім гэтым удзельнічаў. гэта шанса? Я маю на ўвазе агульна для нашага народа. Гэта ўзнікла даволі стыхійна. Это па-першае, але з другого боку это рыхтавалася з Масквы і дастаткова сур'ёзна. Я пра гэта ведаў ужо ў лютым 2020 года з дакладных крыніц з Масквы, што рыхтуецца такая справа, якая магчыма выкарыстае масавы пратэст, і будуць забітыя некалькі амонаўцаў, і будуць масавыя рэпрэсіі на гэтай глебе, вот уздыму, падняць народ, будзе зменена ўлада Лукашэнкі. Я гэта ведаю, я то ўспрыняў сур'ёзна, таму што ёсць розныя, кажуць, фікцыі, якія там пускаюцца разведкай, ўсё, але то, што тады я ўспрыняў сур'ёзна, я ўбачыў, што это ўжо рыхтуецца, калі выбары пачаліся, з'явіўся гэты Ціханаўскі, пачалася. Добра, давайте на сёння ўжо скончу. Тады я ўспрыняў сур'ёзна, я ўбачыў, што это ўжо рыхтуецца, калі выбары пачаліся, з'явіўся гэты Ціханаўскі, пачалася вот гэтая кампанія, заўважылі такога бабарыку, пачалі яго там, нейкія там мецэнацкія рэчы пытаў рабіць. Рыхтуецца некая асоба, мы это бачылі ўсё. Вот. І гэта ўсё рыхтавалася для пачатку, для захопу Украіны. Вот. У 2020 годзе Москва ўжо рыхтавалася для таго, каб захапіць Кіеў, Украіну. Для гэтага ў іх былі праблемы з Лукашэнкам. Лукашенко ненадзейны. Вот. Ён, тады якраз гэтыя дарожныя карты, там все это праблемы. Ён жа для іх быў цяжкая асоба. Ён гатоў, як кажуць, знішчыць усю нацыю, але ўладу каб была толькі ў яго. Вот. І таму былі пэўныя праблемы з гэтым сатрапам, які быў, як яны казалі, наш сукін сын. Но для таго, каб бездакорна правесці аперацыю захопу Украіны, ім патрэбна была плацдарм. А тут узнікалі праблемы наконт плацдарма. Напасці на Кіеў з боку Беларусі. Вот. І каб не мець ніякіх праблем, лепш за ўсё. Сатрапілі. Што было б на гэтым этапе змяніць Лукашэнку, мець свайго чалавека. Яны яго рыхтавалі з 16 года, гэтого чалавека. Это дырэктар Белгазпромбанка Бабарык. Вот яны яго рыхтавалі, сістэма ўся этапа. Усё добра, ведаем, бачылі. А Віктор Бабарыка гэта гамункул. Назіралі яго ў клубе Імагуру, на фабрыцы. Все это, нашыя людзі это адсочвалі, наша партыя. Гэта быў Скірмунд, так. Літералі Скірмунд. Вот, мы это ведалі. Ну і што? І вот это і пачалося. Вот, прытым ГБ ніколі не кладзе яйкі ў кошык. Это элементарныя рэчы, ёсць дубляжы, ёсць розныя варыянты. Дублёрам быў Цапкала. Ішлі двума. ГБ кладзе яйкі ў рот Цапкалі. Яшчэ быў там Ціханаўскі, ўсё это было. Вот. Ну і што? І гэта вельмі была небяспечная сітуацыя. Таму што глядзіце, што адбывалася. Ты карлікам не хочаш патлумачыць, чаму ён Скірмунд? Карацей, хто не ў курсе, ёсць такі вядомы беларускі гісторык, як яго імя? Блядь, як яго клічуць-то? Еп твою мать.
Ну, карацей мелказёраў прозвішча. Мелказёраў, але якое ў яго імя, я не ведаю. Карацей, вялікі беларускі гісторык мелказёраў стварыў канал пра гісторыю Беларусі. Мікіта, вось, Мікіта. І цяпер, нарэшце, мы змаглі правесці гістарычныя аналогіі, таму што, ведаеце, вось гэтая гісторыя аб БНР, яна ўся заблытаная, пераблытаная, там нейкія спрэчкі, нейкія расколы, супярэчнасці. І хочацца зразумець, правільна, як жа адбываліся падзеі ў тыя часы, пачатак 20-го стагоддзя. Ось эпоха не вельмі для нас сучасных людзей зразумелая. Вось гісторык мелказёраў, ён вырашыў дапамагчы вось беларусінам, простым людзям зразумець, правёўшы такую пэўную аналогію, што Бабарыка сучасны гэта вось нібыта Скірмонт тады вось, у 18 годзе. Ай, блядь. Я не ведаю. Гэта ж, мне здаецца, кідаў Тім. Зараз вам покажу. Зараз я вам покажу. Хе-хе-хе. І... Так. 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 Блять. О! Вось паглядзіце на гэтых двух людзей. Вы хочаце сказаць, што гэта не адзін і той жа чалавек? Гэта ж літаральная рэінкарнацыя просто Скірмонта. Так, вітаю в Рыск. Ну так, вядома, Скірмонт, як і Скарына з Бабарыкай былі закінуты да нас з Пітера. Гэта рэальна трэба тлумачыць. А галасаваў бы за Скірмонта ў 1920 годзе, так. Я бы галасаваў. Ну, як бы мы ведаем, што не ўсё толькі дрэннае было звязана з вядомым Скірмонтам. Таму, вядома, за... Блять, Бабірмонта я б галасаваў дакладна. Вось, а тут вы можаце яшчэ, дарэчы, бачыць сцяг руху беларускіх нацыяналістаў. Ну, гэта ўжо дэталі. Якая гісторыя? Класна? Падабаецца вам, так? А там дохуя праглядаў, дарэчы. Папулярны канал. Ось. Скірман проста быў крамлёўскім агентам. Ён жа, дарэчы, таксама вось быў дырэктарам Белгазпромбанку. Прям перад Бабарыкай ось. Ён свой пост як бы здаў Бабарыкі і кажа, ну, я ўсё жыццё імкнуўся да таго сваёй працай, у тым ліку ў польскай дзяржаве, да таго, каб усё ж такі знайсці чалавека, які быў бы у 100% проста маім адпаведнікам, абсалютна там да рысы. І так атрымалася, што Бабарыка ён споўніў усе крытэрыі. Ён быў у Думе РФ, так. РФ гэта Рэч Паспалітая федэрацыя. Працягваем прагляд відэа. Вельмі добра была падрыхтавана кампанія Бабарыкі. За некалькі дзён сабралі подпіс. Была падрыхтавана ўся та пятая... Я ўжо не магу зразумець, ён кажа пра Бабарыку сучаснага ці пра Бабарыку пачатку 20-го стагоддзя, блядь. Як іх адрозніць-то цяпер? Ёбаны рот. Это, так бы мовіць, ужо не развідзець. Адзін раз убачыўшы, гэта застанецца з намі назаўсёды.
Страшно уявіць, кім був аналог Пазняка ў 1863. Пачакайце. Ён і тады жыў. Ну, слухай. Магчыма, гэта ўсё проста адна вялікая сям'я, якая раз за разам проста накіроўвае беларусаў як такую такую нейкі пэўны субстрат, ён яго можа ператварыць у нацыю. Спачатку гэта Каліноўскі, потым потым Скірмунд, Зяnon Станіславович, Бабарыка, Пуцін. Вось усе гэтыя людзі стварылі, можна сказаць, беларускую нацыю, і трэба быць удзячнымі. Аднаго ўжо няма ў жывых, вось так і адрознівай. Пачакай, Бабарыка памёр? Ну, беларускія турмы сапраўды гэта непростыя ўмовы. Колонна, вся агентура, все тыя, прыязджаў жа перад гэтым такі Бабіч, быў паслом, это разведчык расейскі. Яны да этого было 18. Так, я ведаю пра Бабіча. Ён, дарэчы, нядаўна канал Панасенкову забаніў. Аднаго расстралялі ў Новаполацку, Леніна забыў, гад. А, Леніна, так, усё па-шрэбнаму. Рэзідэнцый расійскіх. Яны адкрылі яшчэ больш, была поўная апрацоўка, падрыхтоўка, і хуценька сабралі гэтыя галасы. І вот што адбылося. Адбылося то, што Лукашенко ўжо ўсім у пячонцы сядзеў, і людзі падтрымлівалі Бабарыку, бо Лукашенко ім не быў ужо не патрэбны. Ён же тут дармаеды тут былі, тут ковід, ён же народ вельмі расчараваўся. Ты, які яго нават падтрымлівалі, што ён пачаўся ты ковід, 1000 людзей памерлі, а Лукашенко ж пальцем не шавяльнуў. Какие, говорит, вирусы? Я же не вижу никаких вирусов. Ну, ведаеце эту историю. Ну, так. И гэта народ абазлавала. Лукашенко, на жаль, шавяльнуў пальцам, але гэты палец у той момант знаходзіўся ў дупе беларусаў. Все. И под гэтую марку Бабарыка меў бы вялікую падтрымку. Я не меў падтрымку, сапраўды. Супраць Лукашэнкі, вот Бабарыка. Вот. И уявите себе, что, скажем, ну, допустим бы не прайшоў бы Бабарыка, там Лукашенко зрабіў што, но маса пайшла по яго падтрымку. І таким чынам, падтрыманы народам Бабарыка, это быў легітымны прэзідэнт. Разумееце? Ну так. А что такое Лукашенко? Лукашенко нелегітымны, не знаны Захадам. Усе тыя дагаворы, якія заключылі, по Белтрансгазу, там, усе тыя 28 этих дорожных карт, усе тыя союзныя государства, усе, што яны заключалі, это ўсё называецца юрыдычна нікчэмна на юрыдычнай мове. Это все ерунда, мы это все откинем. А на беларускай мове? І расейцы гэта цудоўна разумеюць, што палітычна яны абапіраюцца на этого свайго сатрапа, но забяспечыць гэтую стабільнасць сваіх там, ну, заваёў. Непапулярнае меркаванне. Лукашенко не лезе. Як яны думаюць, будзе вельмі цяжка, таму што ну, ён нікчым, тут няма юрыдычнай асновы, ім это трэба. І вот калі яны праводзяць такую аперацыю, што уводзяць свайго чалавека, які легітымны, народ яго падтрымаў бы. Ну, падтрымліваў яго, народ быў супраць Лукашэнкі. Ну, тады ўсё, тады спакойна яны пачынаюць напад на Кіев, на Украіну, а гэты Бабарыка і казаў, што ну, все беларусы хотят объединиться і будуць шчаслівы. Не ведаю, мне здаецца, не ўсё толькі дрэннае было звязана з вядомым Бабарыка. Ну, это ж все вядома, можна цяпер яшчэ паглядзець у інтэрнэце. Вот. Таму гэта была вельмі небяспечная афёра. Вот. Чаму яна не сыграла? Две прычыны. Чаму? Першая прычына. Лукашенко не дурань.
Для захавання ўлады ён гатоў пайсці на любое злачынства. Ён адразу аднаго і другого. І цапкала, правда, ўцёк. І гэтага, і Бабарыку, і турму. І гэтага самага Ціханаўскую турму ўсіх пасадзіў. А ці падтрымалі б у такім выпадку, я не разумею пытання. У сэнсе, каго з іх? Бабарыку ці Лукашэнку? Ён Скірмунта? паказаў Пуціну, што ён будзе змагацца да канца за сваю власць. Такім чынам ён прыняў ужо вот этих, як кажуць, гульцоў. Ну, калі б накіяў Бабарыку. А што яго падтрымліваць? Калі б Бабарыка проста літаральна заняў месца Лукашэнкі, то ў яго ў руках была б уся ўлада. Гэта проста смешнае меркаванне пра тое, што вось Лукашенко змог беларусам даць пізды і забіць хуйнае іх меркавання, а нібыта Бабарыка ён не змог бы гэта зрабіць. Шаткая была б сітуацыя, блядь. Вядома, не знайшлося, блядь, пару-тройку атрадаў з гэтымі, блядь, з вадамётамі, з гумавымі кулямі, каб усё гэта зноў разнесці, проста як гэта было ў 20-22 годах. Бабарыка наш таран. А Водар вясны піша, у інтэрв'юера, дарэчы, вітаю, ты ўпершыню ў нас. У інтэрв'юера прозвішча Пазняк. Ён не сваяк Зянона, не, ён, наколькі я ведаю, ён не сваяк Зянона, гэта проста іронія лёсу. Ось. Хаця я б быў бы вельмі усцешаны, калі б сапраўды гэта быў нейкі сын незаконна народжаны Зянона Станіславовича, пра якога ён проста саромеецца распавесці. Бо тады ён проста мог перадаць свой статус ідэалагічнага лідара беларускай апазіцыі. З ігравой пляцоўкі. Так? Так. А што адбылося далей? Адбылося далей тое, што адбылася нацыянальная кансалідацыя. Народ выйшаў пад чырвона-белым сцягам. Як толькі пачаліся гэтыя дэманстрацыі, я тут жа тэлефанаваў нашай партыі, дзе мог нават у мясцовыя суполкі, каб уся партыя прыязджалі з іх, выходзілі з чырвона-белым. А, гэта каляровыя кадры з 20-х гадоў? Неблага. Я, дарэчы, не ведаў, што Зянон Станіславович настолькі стары. Гэта сапраўды нечакана. Это камертон. Бо гэта нармальны сцяг, людзі это ведаюць. І гэта як сцяг пратэсту супраць Лукашэнкі. Гэта, дарэчы, наўрасеткай згенеравана, вось это наш хлопчык. Всё зрабіў. Пратэсты ішлі пад 100-метровыя сцягі шылі. І гэта кансалідавала, нацыянальна кансалідавала. І што? І гэта напалохала Пуціна. Разумееце, што адбылося, што падтрымаць гэты пратэст небяспечна. Яму было падтрымаць, знаеце? І ён выбраў варыянт яшчэ лепшы для сябе. І ён сказаў, вот видишь, ну, тебя сейчас не будет. Вот мільён людзей выйшаў. Вот. І ён яго выратаваў Лукашэнку. І Лукашенко І шаля абуса. Гэта ты пра Зянона Станіславовича? Ну, ўсё ж такі трэба паважаць узрост. стаў поўнасцю Якая нахуй буса? залежны ад Пуціна. Поўнасцю. Таму што каб не Пуцін, яго б не было. І все, ну, Бабарыка сядзіць, окей, не будем с тобой спорить, парень, но мы тебе поддержим. І все. Мы цябе падтрымаем, Бабарык, давай. Прызначаюць вучэнне гэтае у 22 годзе. Уводзяць войскі нават з Хабаровска, там, ну, з далёкага ўсходу, Бурата, ўсіх туды прыцягнулі, ўсё ж ясна было. Все, і пайшлі на Кіеў. А Лукашенко ўжо пальцам не можа шевельнуць. Вот што адбылося. Значыць, з таго, што магло быць, адбылося дрэннае, але не самае дрэннае. Бо самае дрэннае было б, каб быў бы Бабарыка. І тады, праз 6 месяцаў, мы не мелі б ужо незалежнасць. Ён быў легітымны. Правялі рэферэндум, так як у Донецку. І все, і гэты народ увесь, які за Бабарыку, ён это падтрымаў бы.
і Беларусь як дзяржава не існавала б ужо. Все. Это концы нации. Это жудасна. І Захад увесь падтрымаў бы. Захад падтрымаў бы, вся Европа, все. Вот якая была небяспека. Таму тое, што здарылася, это дрэнна, это рэпрэсіі, это самы Лукашенко застаўся ўсё. Ну, засталася дзяржава. Засталася дзяржава, не знаю. Піша, в обласці РФ затое пад БЧБ. Разумееш, у чым справа? Не было б ніякай вобласці РФ пад БЧБ. То бок, гэта просто такая была качка падкладзеная пад увесь гэты варушняк правакацыйны. Тое, што людзі пачалі сапраўды выходзіць там з БЧБ на беларускай мове, там песні спяваць, напрыклад. Это ўсё не павінна так было быць. Павінны былі быць змены ў Канстытуцыю, тое, чаго у выніку ад Лукашэнкі дамагліся. Аб гэтым Бабарыка казаў, дарэчы, ён выпускаў гэты відэазварот, калі яго пасадзілі, што ён будзе ініцыяваць рэферэндум, каб Канстытуцыю памяняць. Не было б ніякай вобласці, просто Беларусь засталася б чырвона-зялёная. Вы ж чулі як бы адказ Бабарыкі на пытанне пра сцяг, што ён тут прытрымліваецца меркавання народу. Трэба ў народу спытаць, які сцяг лепей, вось такі і будзе. Ну, вядома, спытаць мы гэта ўсё можам толькі на рэферэндуме, а рэферэндум мы вам падробім, так як нам трэба. Але народ вырашае абавязкова. Я чакаю відэа Вагнер у 20-м, Слупчакі, вось гэта быў бы кайф. Ну, спрэчна пра падтрымку, белыя стужачкі, губарэндум, вуснамі рэферэндум. Ну, гэта ж клясыка, хлопцы. Хочаш правесці таталітарную нейкую рэформу? Зрабі плебісцыт. Залежнасць, суверэнітэт і магчымасць збавіцца ад рэжыма, магчымасць збавіцца ад расійскай акупацыі і перспектыва. Так вот, тое, што магло быць, яно магло быць. А памятаеце, былі такія белыя стужкі? Нацыянальнай катастрофай. Это не было б дзяржавы, не было б все. І, паўтараю, Захад прызнаў бы это ўсё. Таму што гэта ўсё ішло б, так сказаць, ну, пад такой... Ён былі легітымны быў. Тут былі парушэнні закона, бо яны не можна праводзіць рэферэндумы вот пра такія, там, пра мову, пра ўсё. Ну, Памятаеце белыя стужкі ў 20-м годзе? Гэта яны зараз. Feel old yet? Я памятаю яшчэ больш смешную рэч. Гоі, што бегалі іх здымаць бескаштоўна. Ну, гэтыя гоі, яны, вядома, таксама прысутнічалі. Яны да сих пор гэтай хуйнёй займаюцца. Абсалютна. Яны мне каментары вось гэтыя гоі зараз пішуць пад відэа. Робяць выгляды, што яны не менты. Вось. Хаця, мабыць, ты зараз кажаш пра нейкіх актывістаў, каму просто сказалі хадзіце здымаць. Ну, тады так. У мяне бронзалетик застаўся белы. Паміж парамі з БДУ ніякіх БЧБ правакацый, толькі белая стужка, так, пра актывістаў. Ну вось так. Ну вось зараз гэтыя белыя стужкі перад вамі. Яны выраслі. На гэта нашхалі б. Мы ж бачым, як сябе паводзіць Захад. Вот. Все. Як толькі мы гублялі б дзяржаву, як тут вайшла б эта валасатая расійская арда, все, ўжо ў гэтай сітуацыі мы не падняліся. І Украіне канец адразу. Украіне б адразу быў канец, все, і все пагадзіліся б. Яны ж пагаджаліся, калі на Кіеў пайшлі рускія войскі, Зеленскаму ж прапанавалі самалёт і выезд. Так.
Это еще добре, что Зеленский оказался, як кажуть, ну, крепким орешком, что сказал, нам патроны треба. Вот. А так бы все-таки Крым сдали в 15 году. Сдали Крым и все. Ну, правда, и украинцы сдали, как сопротивлялись, так этого не было. Ну, что ж. Вот. Тому вот эта история, якая отбылася, яна дрэнная, але могла быть еще горшая. Вот у чым справа. Гэта ситуацыйны аспект, які адбыўся. І другі аспект – это палітычны аспект. У Беларусі за гэты час падрыхтоўкі да выбараў 2020 года прыехаў Бабіч, там усё это, была падрыхтованая моцная расійская апазіцыя. Фронт быў знішчаны, ну, не до конца, была наша партия, потом, вот, але нас отсунули у бок, а основную оппозицию она была пророссийской. И появились... Чат не пайшоў па пізде, я просто стараюся зрабіць так, каб яго было нармальна бачна на тым фоне, што зараз ёсць. На жаль, гэта не так ужо і проста. Яго добра бачна і так. А вось у мяне адчуванне, што не вельмі насамрэч. Так яшчэ горш. Всё чорнае. Ну, значыць, хай будзе так. Ладно. У мяне ж на факультэце быў такі гой, ён казаў, што ён ветэран Афгану і бегаў на перапынку замест сталоўкі стужачкі. Ну гэта ўсё ж такі іншая сітуацыя, гэта проста нейкі ідэйны лукашыст, савок ёбаны. Ну не той, каб ідэйны, ён проста долбаёб, гэта, блядь, охранитель. Ну вось усё. То бок яго дастаткова спужалі просто лентачкамі, блядь, лентачкі, оранжевая рэвалюцыя, блядь, і ўсё, як бы, ён гэтага спужаўся, думае, не, блядь, ніякіх мірных пратэстаў у Беларусі не будзе, гэта літаральна Гітлер. Ну і ўсё, і пайшоў срываць свае, блядь, стужкі нахуй. Што за рэсентымент да валасатасці у Зянона? У валасатасці? А ў чым гэта выражаецца? Я нешта не вельмі зразумеў. Пам-пам-пам. Добра, працягваем. То бок, оранжевая чума, блядь, як нам не дапусціць ліберальных рэформаў? Блядь, такія скаты нахуй. А я сказал, валасатая орда. Ну, у самім ужыванні тэрміну орда ў дачыненні да расейцаў ён ужо паказвае на нейкую нездаровую эмоцыю, на мой погляд. Оранжева-чорная чума ў Адэсе. Так, так. Украінізацыя ўсходніх тэрыторый Украіны, блядь, як можна нахуй. У нас у русских все нормально. Чечения, блядь, чеченская, Москва, чеченская. А вам постоянно некоторые, блядь, свои татыские, блядь, поползновения робить. И Бабарыка, и появились и гэты, и Цапкава, и белые ленточки, и белые браслеты, и Путин мудрый, и Россия нам поможет. И если Путин нам поможет, будет национальным героем. Ну, что-то говорили. Самае горшае, што яны казалі насамрэч, не ўся гэтая хуйня пра Пуціна, таму што яны заўсёды будуць сказаць, што гэта такая тыпу... Гэта яны і тактыку такую абралі, каб Пуцін на іх не напаў, пакуль яны сваю рэвалюцыю у косках праводзяць. Самае горшае, на мой погляд, это калі Бабарыка ў публічных інтэрв'ю казаў, што масавыя рэпрэсіі ў Беларусі гэта міт. У іх не будзе. Выходзьце спакойна, людзі. І мы пераможам зараз на выбарах нахуй. Ну вось пазняк чарговы раз раскрыты. Уся яго барацьба, рэсентымент да вусоў Лісан Рыорыча.
До речі, я думаю, Зінону Станіславовичу треба ось на старості год все ж таки одрастить чедовскую бороду. Мне здаецца, ён дасі нам правесці выборы, я адчуваю гэта. Я не разумею, что ты только что написал. Пробач. Знаете, как снести Лукашенко. Все это, ну, мышление люмпинское. Вот. И потом, я уже про это говорил не раз, что когда этот вариант провалился. Цитата Бабарыка. Як казал Бабарыка, Крым! Это мы будем решать уже после того, как мы победим на выборах. Что? БЧБ? Это, пожалуйста, на референдум, не ко мне. Вось. С Бабарыком, вот, вариант с Топкалом провалился. И вот этот запасный вариант с Тихановской спрацевал. Разумеете, спрацевал, но не до конца. Активировать план Тихановская. Бу. Би-бу, би-бу. Две лазерные пушки с цыцак вылазить. Хіба гэта дазволена для палітыка так лазерныя пушки на показ выставлять? Я нешта, здаецца, яшчэ хацеў сказаць. Вось. Калі вам здаецца, што ўсё гэта ў 2020 годзе была авантура без стратэгічнага бачання, і што ў офіса Святланы Ціхановскай не існуе ніякага пляну на будучыню, то я вам раю просто загугліць план ОСТ. Не до конца не атрымалася. Путин не досягнул то, что он хотел по первому варианту. Вот. Але запасный вариант, что он взял за шкирку этого самого Лукашенко и полностью под его, и зараз, и, конечно, войну почали, все равно это осталось. Вот. Але для нас это вариант з двух дрэнных вариантов. Для нас это вариант лепший. У нас есть перспектива. І ёсць перспектыва ў Захада і Украіны перамагчы гэтага мордара. Вот. Калі б гэтага не адбылося, а калі б выбары былі б Бабарыка, зусім быў бы другая карціна свету. Не было б ні вольнай Беларусі, ні вольнай Украіны. І Захад з гэтым пагадзіўся б. Зато дэмакратыя. Зенон Станиславович, вы за час войны во Украине были там 3 разы с визитами. Распавядзіце про свае ўражанні, што вы там убачылі, які стан? Ну, в принципе, у меня хорошее ўражанне. Я паважаю гэты народ, які змагаецца. Ось. Гэта нармальна для палітыка быць прэзідэнтам? Я так разумею, пайшлі цытаты Корвіна Мікка. І у полку мне добрае ўражанне. Я ж ездзіў там і ў Бахмут, і выступаў там, і быў, начаваў у батальёне Лісвін. Вот, ўражанне добрыя, людзі ахвяруюцца, змагаюцца. Вот. Но, конечно, ёсць шмат праблем, якія залежаць не толькі ад украінцаў, але залежаць ад Еўропы, залежаць ад амерыканцаў. Вот. І можна розныя рабіць прапановы, як это што, але ўсё стаіць на месцы, мы это бачым. Вот. Таму ахвярна змагаюцца украінцы, шанец ёсць, і нашы хлопцы змагаюцца, ўсё. Вот. Вся ситуація, якая ўзнікла, гэта ад таго, ад палітыкі Захаду, я б сказаў. Ад вельмі дрэннай палітыкі Захаду. З аднаго боку, Еўропа не гатовая да вайны, яна разброілася, гэты
пацыфізм знішчыў увогуле іхную всю палітыку, іх і войска няма, няма чым нават падтрымаць Украіну. У Амерыцы таксама праблема была. Вот. Таму не выкарыстаны час. А час быў у 22-м годзе найлепшы. На пачатку. На пачатку. Можна было вырашыць это пытанне. Не было каму, бо такія пытанні павінны вырашацца палітыкамі, якія маюць розум у галаве і маюць палітычную волю. Вот. Пішуць, што ЗП у батальёне рабіў. Гэта быў салют Беламі. Вось я насамрэч, каментуючы апошнія падзеі з інаўгурацыі Трампа і з вядомым перформансам Ілона Маска, хачу вам ад усяго сэрца прызнацца, ад усяго сэрца хачу вам ад усяго сэрца прызнацца, што гэта не была зіга. Вы ёбнутыя, блядь. Ну, Ілон Маск, гэта капіталіст. Ён не пагаджаецца з ідэямі сацыялізму. Гэта чалавек, які сваёй мэтай паставіў зрабіць Індыю Great Again, перавесці 80% індусаў да Злучаных Штатаў. Гэта чалавек, які не бачыць межаў, яму трэба ляцець у космас, і ён там бачыць будучыню чалавецтва. Таму я вам ад усяго сэрца кажу, гэта моя шчырая пазіцыя, што Маск не нацыст. Дарэчы, тут трэба вебку паправіць. Окей. Працягваем. Но, на жаль, казалася, што гэтага не хапіла. Вот. І таксама ў 23-м годзе яшчэ была магчымасць. Это ўсё страчана. І нават тады, калі украінцы зрабілі вельмі хорошы ход, пайшлі на Курскую вобласць. Это вельмі хорошы ход. Вот. Цяпер ужо палова яны страцілі, палова вобласці. Вот. І гэта не выкарыстана. І калі цяпер не будзе выкарыстана, то это будзе недобра. Вот. Ну, але ёсць спадзяванне, што цяпер будуць людзі, якія разумеюць, што трэба рабіць, якія маюць палітычную волю і думкі ў галаве. Такія спадзяванні ёсць. Таму шансы цяпер ёсць хорошыя, але ізноў жа кажу, ўсё залежыць ад таго, якая будзе воля новай амерыканскай адміністрацыі. Таму што якраз сітуацыя, на мой погляд, яна будзе спрыяць добрым рашэнням. Па-першае, Пуцін, Расія ўбачыла, што будуць магчымыя нейкія перамовы. Но гэта дэкларуецца, што будуць перамовы там, таму што калі прааналізаваць сітуацыю, то не павінна Амерыка ўступаць, не заключаць ніякага міра на Украине. Это пораза Америки. Это категорично, я думаю, все политики в Америке это повинны разуметь. Но во всяком разе то, что республиканцы это разумеют, но это відавочна, шмат об этом говорится. Тому это ситуация, якая не повинна быть. Вот, такая не повинна быть. Каб заключить мир с уразой для Украины, покинуть там эти территории занятые, все, абы был мир. Вот есть мир, и все добро, не воюем. Такое не может быть, это пораза Америки. А что такое пораза Америки? Это Китай, это Тайвань, это все рушится, бо уже свет не такий, який був 3 года тому назад. Утворився вось зла, і яна має активність, яна наступає. Почекайте. Утворився вось зла. А вы кажете, что в Украине нацисты? І яна має активність, яна наступає. Розумієте? Вот. Тому тут ситуація показує, і аналітики, американські, і все кажуть, що не можна такого робити. Хоча говорка йде об тим, що вот тут, я думаю, це поки що просто таке словословие,
От, а на самай справе будзе прымацца тое рашэнне, якое трэба прымацца, бо ну, яно відавочнае для. От, таму гэта сітуацыя зараз ну, як бы спрыяе Амерыцы і можа паспрыяць Украіне. Это адзін момент. Другі момент, расейцы гэта разумеюць, і яны стараюцца, ўсе сілы зараз кідаюць, каб адабраць назад Курскую вобласць. Каб да перамоў прыйсці ну, з адпаведным узроўнем, таму што зусім другія будуць перамовы, калі частка этой Курскай вобласці будзе занята украінскімі войскамі. Зусім другая сітуацыя ўзнікае. Яны хочуць яе паправіць і умацаваць сваю пазіцыю сілы і ўжо на гэтай аснове весці пэўныя перамовы. Яны так думаюць. Но з другого боку мы бачым назіранні такія, што Пуцін закусіў цуглі зараз. Яго вот эта курская параза яго выбіла неяк ну, з псіхічнай раўнавагі. Пішыце плюс у чат, хто таксама закусіў цуглі. Такое вот уражанне, што ён намераны, як кажуць, ісці да канца і даказваць сваю правату. У сувязі з гэтым скажыце, вось ужо амаль 3 года вайны, ці можа быць усё ж такі Беларусь уцягнутая туды? Якія шансы на гэта? Думаю, што пакуль што сітуацыя такая, што не ўцягнуць. Ну, на сённяшні дзень не ўцягнуць. Усе ж гавораць пра ядерную зброю, пра нейкі там дагавор, падпісаны паміж Лукашенко і Пуціным, дагавор аб тым, што адзін аднаго абараняць будуць. Ці можа ён выкарыстаць Беларусь у якасці такога плацдарма? Но у іх ёсць жаданне неяк падставіць Лукашенку, і Лукашенко падыгрывае, што ён тут неякае значэнне. Дарэчы, мне здаецца, што сам факт існавання гэтай дамовы ўжо кажа пра тое, што ніхуя не будзе. То бок Лукашенко кажа, мы падпішам усе ваши дакументы, блядь, усе інтэграцыйныя, блядь, праграмы, але у нас тут як бы сітуацыя такая, вы самі разумееце. Як бы там без 5 хвілінаў рэвалюцыя, зараз з-пад мяне проста крэсла выцягнуць, вось. Таму трошкі трэба адкласці вось рэалізацыю гэтых дакументаў. Ну трошкі, ну гадоў на 5, там на 10, ведаеце. Так, пазняк вернецца абавязкова. Усе кажуць пра ядерную зброю, так я таксама люблю шаверму з халапенью з вакзала. Шаверма з халапенью, пиздец ты вышварэнец. Немає. Вот, у меня проблема. Давайте подпишем яшчэ на дорожные карты. Так, давайте дорожные карты подпишем, давайте подпишем документ про интеграцию, про союзную державу, давайте подпишем документ об сумесных навучаннях. Ось, і мы гэта як-небудзь там, ну, ведаеце, гэта, ну, гары, ну, яны, блядь, вот поджимаюць уже 2 гады, ніяк, блядь, іх усіх не захуярыш. Трэба трошкі яшчэ часу. Сумненне, ці ёсць тая ядерная зброя ў Беларусі, калі это ядерная тактычная зброя. Гэта, дарэчы, вы тут бачыце справа Team 4025. Ёсць, ну то гэта зброя расійская. І Расія нікому не аддасць права распараджацца сваёй зброяй. Це ж элементарная рэч. Пра што вы гаворыце? Потым, пра якія вы кнопкі гаворыце? У тактычнай ядзернай зброі ніякіх кнопак няма. Ёсць рашэнне таго, хто валодае зброяй, яно перадаецца военным структурам, генералам, і генералы прымаюць рашэнне, і ўсё. Вот. Кнопкі ніякай няма. У прынцыпе, генералы маглі б, як кажуць, і самалёт. Оказывается, гэтай чырвонай кнопкі з мемаў не існуе. Ахуеть.
стратегічна прыняць некае рашэнне. Это не то, што бо сістэма стратэгічнай зброі вельмі складаная з этой кнопка ёсць. Але это не то, што націснуў кнопку, ўсё пайшло. Это не так проста. Усё. Вот. А тут вот, і тым не менш пачынаюць гаварыць сур'ёзна, і Лукашенко, і ўсё, што вот тут ядзерная кнопка, мы аднолькавыя, што Пуцін і я. Што вы гаворыце, панове? Хто ты такі? Это не твоя зброя, нават калі яна ў цябе ёсць. Ну, неяк людзі не ўключаюць мазгі. Таму я думаю, гэта ідзе У такое... нас, дарэчы, у новаполатку ў Майнкрафце таксама ёсць кнопка, якую калі націснуць, там пачынаецца эміграцыя з ніжняга свету. Вельмі небяспечная хуйня. Бідон паказваў кнопку табе, што ли? Усе ведаюць, што Пуцін возіць кнопку ў сваім ачке. А я ведаю пра вядомую кнопку Волкова, так бы мовіць, якая заўсёды свеціць у неба. Словаблуд'е. Вось чарговая такая, ну, пагроза з боку Расіі. Ён жа ўвесь час палохае Захад, што ён тут зараз зброю жыве. Вот. А з другого боку, жаданне нейкім чынам уцягнуць, загарадзіцца Лукашэнкам. Вот. Не ведаюць, як это зрабіць, але было, скажем, калі б, допустим, дайшло б да нейкага канфлікта, што будзе ўжыта тактычная ядзерная. Памятаеце, што кожны кубок колы вамі выпіты забівае аднаго палестынскага дзіцяці. Вось, я асуджаю гвалт. Ядзерная зброя, то вельмі добра было, каб, ну, неяк тут Лукашенко сыграў бы нейкую роль. І яна з Беларусі паляцела б там на Кіев, допустим. А Пепсі твоя мама. Так? Ці на Варшаву. Ну, тады ясная дзева. Назад прыляціць па Беларусі. А Расія... Пытае, чаму кола менавіта зеро мачаш наадварот? Газіроўка з цукрам гэта просто пиздец. Увесь гэты цукар потым стварае плёнку на зубах. Потым ходзіш, блядь, шершавыя зубы становятся. Просто ебануться. Это подарок для микробиота у твоем роте. Адпавядае результатам тесту IQ Маргінеза. Працягваем. Расія застанецца збоку. Вот і такая прымітыўная іхная палітыка. І таму яны, вот гэта вся такая ідзе маніпуляцыя, каб нейкім чынам гэтага Лукашэнку завязаць і каб неяк уцягнуць, каб з яго падачы, з яго тэрыторыі нешта некалі паляцела. Вот і ўсё. А на самай справе, паўтараю, зброя расійская распараджаецца і толькі Расія. І будзе, інакш быць не можа. Ніхто не перадасць зброю этаму вар'яту, каб ён сам распараджаўся. Не будзе такое, ён што па Маскве пульне. Это і гэта магчыма. Вот, таму не, гэта сур'ёзна не ўспрымаецца. Зенон Станиславович, вы были у полку імя Кастуся Каліноўскага. Ці уяўляе, на вашу думку, полк нейкую моц, і ці можа ён сыграць пэўную роль пры сілавым такім варыянце змены рэжыму ў Беларусі? Безумоўна. Безумоўна, розныя могуць быць варыянты. Полк можа сыграць ролю тады, калі успыхне такая вот ситуация подобная, скажем, як у 20-м годзе. Вот некая будзе зачэпка, нешта пачнецца, людзі выйдуць на вуліцу, скажем. Вот, ну, выйдуць нешта людзей за дзень. І вот калі гэта адбываецца, то тут дастаткова роты, тут не трэба полка. Вот, все, ісці на дапамогу людзям, і ніхто не будзе за Лукашэнку класці жывот. Это калі ўзнікае вот такая ситуация. Вот. Калі такой ситуации не будзе, то, конечно, ни полк, ни дивизия ничего тут не зробіць. Это будзе война. И война дрэнная, потому что, может быть, паміж сваімі эта война пачаць, это не можно допускать. А вот калі ўзнікне такая вот ситуация, что вы за народ, и ситуация павісне, чаго не баяцца, вот, то тады
дастаткова невялікай групы, якая будзе асновай, праціву не будзе, яна можа не абавязкова пачынаць ваеннае дзеянне, але яна можа ўступіць у перамовы там з вайсковымі, з усімі, все. Это зусім другая сітуацыя. Вот гэта вельмі важна. Вот. Таму гэта вельмі важна, што ёсць такая ў нас адзінка. Трэба яе ўмацоўваць. Я ўвогуле лічу, што калі б можна было яе пашыраць. Ну, тут ёсць шмат прычынаў, якія у тым ліку і з украінскага боку таксама. Таму тут ёсць шмат такіх прычын, якія не даюць пакуль што магчымасці стварыць беларускую вызвольную армію. Хаця робіцца. Справа, все тут, з арміі няма, але ўжо ёсць і форма, і пагоны, все ўжо падрыхтавана, вот толькі армію стварыць. Вот. Але то, што ёсць такая баявая адзінка, это батальёны, это рэальна ваююць, яны рэальна ваююць. І страты, і ёсць вопыт, все, это наша аснова. Вот. Таму, калі успыхне у Беларусі народны ўздым, вот гэты полк сыграе сваю ролю. І гэтага баяцца і лукашысты, все. Але тады будзе так, як яны адразу пачнуць перабувацца на хаду. Не думайце, што будуць класці жывот. Ну, хіба будзе моцны Пуцін і Толькі дупу. моцная Расія, ну тады расейцы увядуць свае войскі. Але калі там будзе падаць, тут усё. Хутчэй, чым засадам адбудзецца, хутчэй. Вось. І гэты варыянт магчымы. Зенон Станіславович, 2025 год у Беларусі чарговыя ў двух косцях прэзідэнцкія выбары. Так, я тут завяру слова, таму што гэтыя выбары, вядома, адбудуцца на серверы Рэспубліка у Майнкрафце. Я ўсіх вас заклікаю далучацца, а выбары будуць праходзіць ужо на наступным тыдні. Можна будзе аддаць свой голас за аднаго з 6 кандыдатаў. Перад гэтым вы маеце магчымасць паглядзець дэбаты паміж удзельнікамі выбараў. Ну і, адпаведна, паўдзельнічаць. Так і не разабраўся, як галасаваць на Рэспубліцы, а пакуль што ніяк. Там будзе сістэма завязаная на бэдроку. Ось. Даеш вольны Новополоск. Ну, я думаю, у нас малавата моцы, каб вольны Новополоск сапраўды мог заявіць пра сваю незалежнасць. Там, акрамя трубы з вогнішчамі на вярхушцы нічога няма. І бамжоў, якія бегаюць па ўсім месцы. Ось таму, насамрэч, 25 год гэта першы год у гісторыі Беларусі, калі пройдуць сапраўды шчырыя дэмакратычныя выбары. Тряпаць саюз моладзі легче. Ну, лажыся там пад каго хочаш, это як бы... Ось. Твоя справа. Можем галемаў і жэслоў на мясны штурм пацаваць. Можна проста кнопку націснуць і зладзіць міграцыю свіназомбі. Гэта ўсё вырашыць. Нікаму не спатрэбіцца пасля гэтага Новополск. Хаця ў рэальнасці чамусьці ён камусьці яшчэ патрэбны, нягледзячы на тое, што там гэтая кнопка была націснутая яшчэ ў мінулым стагоддзі, але неяк вось так атрымліваецца, што ну яны ж там ужо жывуць, як бы, Банальнае такое пытанне, чаго чакаць, на вашу думку? Ну, выбары зараз праводзяцца як ваенная аперацыя, таму што ён разумее, што могуць быць нечаканасці нейкія. Ён баіцца тых выбараў, і таму ён рыхтуе правесці гэтыя выбары з яго гледзяшча бездакорна для захавання сваёй улады. Таму будуць выведзены войскі адпаведна. Гэта, дарэчы, кватэра Тім 4025.
Каринте. Ось там нават такая маленечкая голова ягоная тырчыць. Ну, про те, що написано. Все, що не робиться. І міліція, і внутрішні війська, і ОМОНи будуть присутнічати, і будуть безплатні автобуси, безплатні тролейбуси, як приїхали. Я думаю, може ще на участках безплатні... Гэта, я так разумею, верстак просто. Типу яны нешта крафцяць уже. Зробяць, а може і гарэлку. Вот. Тому що вельми їм важно. Блін, а гэта ж літаральна просто гарбузовы пірог. Все-таки притягнути людей. Хоч вони бояться, шмат людей бояться, але наладивши повний контроль і настрашивши людей, бо, звісно, коли будуть військи стоять, будуть все, люди будуть боятися, безумовно. Вот. Да ладно, гэта ж наши мальчики. Як їх можна бояться? Але з другого боку їм вельми важно було, бо для чого вибори? І для чого ранее проводять? Каб нейкім чином пусціць пылу в очі, што ён уже легітымны. Каб потым на гэтай аснове гаварыць, што ён атрымаў легітымнасць. І першая задача – гэта каб шмат людзей было, каб людзі пайшлі на выбары. Трэба это будзе засведчыць ім. І таму для іх это вельмі важна. І вот тут уступілася вся эта іхная агентура, усе гэтыя вот офісы гэтыя, там, Ціхановскіх, усіх яны ж тут давайте пойдем на выборы, скажем усім свою не, усіх выкрэслім. Это старая метода агентурная. Вот усе яны працуюць практычна на Лукашенку. Это практычна ідзе справа на яго легітымізацыю. З этого нічого не атрымаецца, тому што ну, не толькі ж гэта вырашае, але гэта будзе для яго пэўная зачэпка. Ну яны хоць нешта робяць, Зянон Станіславович, ну хоць нешта яны робяць, а вы што там сядзіце ў сваёй Амерыцы, піську сваю нават не дрочыце. А яны, блядь, яны нахуй. Увесь твиттер потым будзе ў здымках збітых людзей, у навінах пра новых пасаджаных. Это охуительно. Напасемся здымкаў яшчэ на 5 гадоў наперад. Не будем на нарах слухаць Макса Коржа. Народ же пришел, вот он же пришел, он же проголосовал. Разумеете, это возникает такая вот ситуация, что они будут иметь певную махчимость, но пропихивать, что они уже тут мають некую легитимность. Это основная задача. Вот. Я думаю, что они это проведут. Что дотычить, пойдут люди, не пойдут, ну там, где заполохают, где привезут, не будем массового приходу. Вот. Але все ж таки певную частку вони зробять. Вот. І гэта важно так само для Лукашенки на випадок вот тих розмов, які ведуться на конт скончання війни. Бо для його важно присутнічаць на перамовах аб мірі. У якой ролі? Невядома, у якой ролі. Якої він хоче ролі, ну, можна зрозуміти, якої він хоче ролі. Але ситуація в тим, що реально, коли б, допустим, відбулися такі перемови об мірі, він там повинен присутнічати. Інша справа, йому треба придумати якийсь статус. Бо не може збиратися Америка. Я ведаю один такі статус. Учора капітан узгадваў пра Феню. Але агучыць гэты статус я на твічы не магу, на жаль. Россия, Украина і праводзіць перамовы, дзе можа Так, Максим Знак, ты правильно здагадаўся, хлопчык. вырашыцца лёс Беларусь. Это мы ўжо Рыгу мелі ў 21 годзе. Мы ведаем, што это такое. Таму ён павінен прысутнічаць. Беларусь у вайне не ўдзельнічае. Это не ўдзельнік вайны. І вся эта дэмагогія, якая там як бы спасылаюцца на то, што вот садзейнічае з тэрыторыі, все,
яна палітычна нікчэмная, юрыдычна нікчэмная. Таму што сітуацыя тут не такая, як у Францыі, не такая, як была ў еўрапейскіх краінах. Беларусь акупаваная, і супраць гэтай вайны мільён людзей выходзіў. Это сур'ёзная справа. Народ супраць этого. Лукашенко выконуе роль акупацыйнай адміністрацыі. Войскі беларускія не ўдзельнічаюць у вайне. Беларусь не ўдзельнічае рэальна. Вот. І ўся это, ну, разуменне, рэжым адно, народ другое. Элементарныя рэчы, і гісторыі мы это ведаем, а з Францыі як адбылося. Значна горай, чым у нас. Вот. Таму гэта сітуацыя даказуема, калі будуць людзі, якія будуць там гэта даказваць. Калі там буду я, а я гэта не выпадкова кажу, Карач сказала, што трэба, каб Пазняк быў такі вэрхал падняўся, ай-яй-яй. Гэта, калі б там быў бы я б гэта пытанне, скажем, мог бы паставіць. Яно мела б... Калі б там быў Зянон Станіславович, ён бы у сваіх жестах не саромеўся. Я бы сказаў, спакойна, спадарства. Давайте зараз я вам задам імпульс у вашых перамовах. Вось он, дарэчы, на гэтым стоп-кадры акурат і паказвае. А я асуджаю. Значэнне. Чыста, так сказаць, но... Не трэба вось гэтага. Палітычнае. Таму што там, чаму павінен прысутнічаць Лукашенко? Таму што за ім ёсць рэальная ўлада. Рэальная ўлада ў Беларусі – это Лукашенко. Ён нелегітымны, ён не прызнаны нікім, не прызнаны народам. Але ўлада ў яго. Это... Нет, мы уже победили. Что ты такое говоришь, гад? Реальность. І у палітычных справах... Реальная ўлада ў Ціхановскай. І у военных гэтую справу трэба ўлічваць рэальнасць. Таму ён, як чалавек рэальнай улады, павінен там прысутнічаць. Процівавагай гэта... Ціхановская – гэта адзіны чалавек з рэальнай улады ў Вільнюсе. Павінны быць людзі, якія з'яўляюцца альтэрнатывай яго палітыкі, якія стаяць на пазіцыях там дэмакраты і свабоды, якія стаяць на пазіцыях народа. І ён стаіць на пазіцыі сваёй улады, валодае рэальнай уладай. Павінен быць чалавек, які стаіць на пазіцыях народа, ён не валодае уладай. Ён проста яго прадстаўнік, але ён павінен там быць. І таму Карач правільна паставіла пытанне. Ён павінен там быць. І хто там павінен быць? Я лічу, калі мы кажам пра перамовы, па-першае, там дакладна павінен быць Зенон Пазняк. Потому что гэта чалавек, які стаяў менавіта змагаўся за незалежнасць Беларусі, і я лічу, што ў гэтых перамовах ён будзе як ніхто. Перад вами, дарэчы, жанчына, якую большасць беларускай так званай апазіцыі, эміграцыі лічыць расійскім агентам. А пры гэтым, як бы з іх пункту гледжання, Бабарыка, Цапкала, Ціхановскі – гэта сапраўдныя беларускія патрыёты. А больш я вам нічога не скажу. Яе ж закэнцелілі абсалютна. Пра яе запусцілі гэты дэбільны мем пра дзе Карыш, там срач. Бо яна з Віцебска. Ну, канешне, канешне. Яна беларускую мову вывучыла, як яна магла, блядь. Трэба, каб усё было па-расійску, па-нармальнаму. Нацыянальныя інтарэсы Беларусі. Хто яшчэ, трэба думаць, але што Зенон Пазняк павінен быць вось у гэтай дэлегацыі, я думаю, што гэта будзе у любым выпадку. Нет, на перамовах павінен быць Бабарыка. Дэлегацыя. Гэта так. Хто там будзе? Ціхановская? Вы што, смеецеся? Вот яны залезлі ў тупік. Яны нікога больш не могуць паслаць. Так, мы таксама залезлі. Мы учора залезлі ў тупік, і там такая хуйня адбывалася. Вось, таму усім тым, хто яшчэ не далучыўся да нашага дыскорд-каналу, дыскорд-серваку, я ўсім раю.
Всем нравится. Все спасылки у описании на Твичи, там есть спасылки на Discord, на Telegram, на Instagram, на YouTube. Це я сказав YouTube. Уже було, здається, про YouTube. На Twitter так само. На Twitter я не вельмі шмат пишу у Twitter, але такое так само здарається. І яны шалеюць. Ну, я разумею, што з этого нічого не будзе, але пытанне пастаўлена так, да якога яны былі не гатовыя, а жыццё показала. Хто з вас будзе, гаспада, абараняць гэты народ вот так вот перад усімі, перад Пуціным і Трампам? Хто? Лукашенко Перад Пуціним і Трампом? Гэта маецца на ўвазе, што на перамовах. Окей. больш зробіць, чым гэтае саме. Вот у чым справа. Таму гэта сур'ёзнае пытанне. І калі справа дойдзе да таго, што будуць пытанні аб міры, паўтараю, Лукашенко павінен быць, таму што рэальна за ім улада. І павінен быць прадстаўнік народа. Четвертак. Не ведаю ніводнага здаровага чалавека, які піша ў Твиттер. А як жа Ксюшенька? Ты што? Які стаіць за народ. От такія прадстаўніцтвы павінны быць. Калі не будзе ні адных, ні другіх, это Рыга 21 года. Это будуць вырашаць наш лёс. А Путін запатрабуе, што дайце нам Беларусію, мы готовы Крым аддаць і все. Вот і так жа будзе пастаўлена пытанне. І гэтага баяцца палітыкі, якія разумеюць, што так можа быць, они ж ведаюць, што такое расійская палітыка. Вот, і гэтага баяцца. Самы здаровы і адэкватны чалавек у Твиттары, таму што ён лекар, і ён не можа быць хворым, як бы па дэфініцыі. Гэта Андрей, здаецца, Андрей Белавешкін. Гэта наш слон. База. У яго што не допіс, то просто вось. Таму от пытанне такім чынам стаіць. Вот. Ну, я думаю, пакуль што гэта чыста такая тэарэтычная палітыка, таму што не думаю, што ў бліжэйшы час дойдзе да нейкіх таких вот перамоў, пра якіх гавораць канфармісты, што тут это на умовах Расіі не можа быць міру. Бо это параза Амерыкі, параза ўсяго заходняго свету. Ну не можа это быць. Таму Амерыка будзе шукаць шляхі, каб да гэтага. Насамрэч, блять, можа. Вось самае сумнае, што можа. Хаця вельмі не хочацца, вядома. Але можа. Можа. Вось насамрэч, калі б гэтыя перамовы вёў не Трамп, а які-небудзь еўрапейскі палітык, то гэта быў бы, блядь, 99% нахуй сцэнар. Гэтага не дайсці, каб быў бы выйгрыш на баку Украіны. Пакуль што пра гэта не гаворыцца, як это будзе рабіцца, але такі план, напэўна, ёсць. Я так адчуваю, калі месяца 2 таму Зеленскі спатыкаўся з Трампам, ён попрасіў яго прабачэння за рэзкія словы. Зеленскі. Вот. То ён быў давольны, як бы Трамп яму сказаў нейкія рэчы, якія нідзе не гаворяцца. Вот. Таму, я думаю, вот такая сітуацыя. Што... Чаму Зеленскі не можа выбачыцца перад Пуціным? Што за хуйня? Не павінна такого быць. Фрыдман жа вось кажа, трэба мірыцца. Трэба мірыцца. Канфармізую такого балота, пра якое гавораць, а наадварот павінна пытанне вырашыцца ў карысць Украіны. Вот. Пытаю, колькі там яшчэ, хвілінаў 40. Але калі, скажем, не дай Бог, пайшло б так, як гавораць гэтыя балотныя эксперты, там, з лукашыцкага боку, там, з іншого, ну то павінна быць так. Павінны быць прадстаўнік народа, і павінна быць Лукашенко, ён адказны за ўладу, ён мае ўладу, ну павінен там быць. Яму павінна быць. Ты бачыў пост Фрыдмана, дзе ён засраў Зеленскага, бо ён у інтэрв'ю не маліў Пуціна о перамовах.
Гэта, здаецца, быў не пост, гэта фрагмент з ягонага інтэрв'ю Зяленскаму. Дакладней, інтэрв'ю Зяленскага яму. Вось, калі я не памыляюся. Ну так, я бачу нешта такое. Ну, блядь, там фізіягноміка ўжо ўсё патлумачыла за мяне. У выпадку Фрыдмана. Той, хто гэта цалкам замовіў, ёбаны дэгенерат. Гэты чалавек над табой. Паглядзі. Пытанні і так далей. Вот. Ну, вот такая ситуация. Сябры, падпісанты, гледачы, у чарговы раз нагадваю, што 16 лістапада 2024 года судом Ленінскага района Гародні беларускі крок прызнаны экстрэмісцкім рэсурсам. Калі вы ў Беларусі, то падумайце пра сваю бяспеку. Калі ж вы знаходзіцеся за межамі Беларусі, то на беларускі крок варта падпісацца, напісаць унізе які-небудзь камент под гэтым відэа і паставіць свае падабаечкі. І, канешне ж, на беларускі крок можна ахвяраваць, каб канал атрымаў далейшае развіццё. Усім дзякуй, хто застаецца ў новым годзе з беларускім крокам, пакрочылі разам і надалей. Так, я выбачаюся, мне трэба зрабіць беларускі крок да тылу і пассаць, так бы мовіць. Зноў патрапіў БКА, зноў пайшоў паіць герояў Донбаса. Потрапіў, моя кроў ад яйца, шыі гадзіць, ёсць такое, ён толькі вучыцца, правильно. Працягваем прагляд. У нас таксама былі. Секундочку, мне трэба пад стол залезці. Блядь, пишут не могу, схуяли. Може бути розне. Може Я бути, гук цішэй зрабіў. розпад. Карацей, там было про Смоленск, і он згадаў. Вось што я вам хочу показать. Секундочку. Секундочку. О, вось. Восточно-крывская платформа, усходне-крывская платформа. Няма у вас такого? Няма. Новая крымская ідэя. Гэта я разумею. Гэта я разумею, блядь. Толькі тут, здаецца, беларускай мовы няма у сярэдзіне. Толькі на вокладцы. Ну, таксама неблага, я лічу. Так, гэта мне трэба вярнуць на месца. Гэта гайд по Роблоксу, так, там все распісана, усе білды, усе тактыкі і стратэгіі Роблокса, там яны ёсць. Так, я вярну гэта так, каб мне было зручна.
Вось так. Мелказёраў. Так, аўтар Мікіта Мелказёраў Ахматович. А можа быць нейкі частковы, можа быць нейкі такі, але гэта безумоўна будзе. Вот. І от тады вельмі важна, каб былі гатовыя ідэі, гатовыя людзі, гатовыя дакументы. Бо зараз это выглядае поўным маргіналізмам. Там Псковская рэспубліка, некалькі чалавек, яны там пішуць, яны там усё, іх выгналі, ўсё. Некаторыя там смяюцца, это там чепуха, это не чепуха. Это мы. Вот, таму што калі пачынаецца распад, то тады ён ідзе хутка, і тады людзі за нешта хапаюцца. І калі нічога няма, вылазяць на паверхню авантурысты альбо крымінальнікі і забіраюць уладу. А калі нешта ёсць, хай сабе хоць невялікая група, ёсць канстытуцыя, ёсць ідэі, ёсць усё. Яны паяўляюцца вот. Вот таму гэтая работа вельмі важная, што хай сабе это не шмат людзей, але за гэтым стаіць вельмі рацыянальная ідэя на выпадак краху імперіі. Рацыянальная ідэя захаваць здаровае тое, што можа быць здаровым. Прытым у іх ёсць і гістарычнае абгрунтаванне. Псковская рэспубліка. Калі ласка, яны мелі і войска, дыпламатыю свае. Просто ў гісторыі этой Савецкага Саюза это ўсё было скрыта, ніхто это не ведае. Так было. Маргінэз гэта Янка Купала 21 стагоддзя. Не, наадварот, Янка Купала гэта маргінэз 21 стагоддзя. А Новгарадская рэспубліка. Ты ж мова свая была. Это ж все Москва знішчыла. Вынішчылі цэлы народ. Вот, і культуру цэлую вынішчылі. Вот, таму у іх ёсць аснова для адраджэння. І Інгрыі таксама. Нават у 19 годзе там же был. Як казаў Максім Богданович, коласам можа быць кожны, а вось Васільком. Інгрыя невялічкая, яшчэ пры бальшавіках там арганізована. Вот. Я ўжо не кажу пра Смаленшчыну. У 90-м годзе, калі яшчэ быў Савецкі Саюз, але ўжо Ельцин там ужо іграў роль, усё тут это ўсё так вот вісела на валасочку. Недзе летом 90-го года я быў у Москве в Верховном Совете. У нас была там делегація. Что? Зенон Позняк быў у Москве? Так вось хто агентура, блядь. Зенон Позняк хотел нас обдурить. Еще там... Блядь. Гэтыя палітыкі адраджэння. Піша, я таксама. Бан. Я вось прямо зараз цябе баню. Так. Блядь. А як баніць? Вось, блок Team 4025. Все. На пабачэнне. Працягваем. Так, стоп. Ось. Уже не помню хто. І я размаўляў з старшынём абласнога выканаўчага камітэта Смаленска. Або выканкам. Такі быў Орлов. Вот. І мы з ім размаўлялі по поводу Смоленшчыны. И он кажа, что вот у нас такая беда, что у нас земли опустили, няма кому працаваць у районе по 8 тысяч, земли позарастали лесом, Смоленшчына упала. И вот, Ельцин выделил нам, сказал, сколько там миллионов, але что рабіць, няма кому. И так мы говорим. Я кажу, что, знаете что, я вам могу подсказать, что рабіць. У нас Чернобыльская катастрофа, у нас выселяются целые районы, а у нас районы по 90 тысяч. И у нас проблема, мы там переселяем людей в города и все. Вот давайте этих людей переселим в Смоленщину. В Новополоцк.
Яны падымуць гаспадарку, яны будуць працаваць. Тым больш, што вы павінны ведаць, што Смаленшчына – это беларуская земля. И он говорит: да, я сам белгородский, но я это знаю. Я изучал историю, я знаю. Да, это, я знаю, что это белорусская земля. Это у нас там же и говорят по-белорусски. Разумеется, для меня это было трошки нечакано, что он так, что он ведает историю и кажет. Ну так, вот видите, хороший. Ну, дзеля справядлівасці трэба сказаць, што для таго, каб вырашыць сваю праблему нейкую, каб табе не далі па дупе і не пусцілі, блядь, у лягеры, ну тады ўжо хутчэй за ўсё не пусцілі б у лягер, але каб твою кар'еру не прыкрылі, ты узгадаеш і беларускую гісторыю, блядь, і гіпербарэю, нахуй, узгадаеш, і старажытную Антарктыду, блядь. Все ты узгадаеш у гісторыі і скажаш, што ты, блядь, вывучаў пытанне. Идея. Да, кажа, я поддерживаю. Но это политический вопрос. Треба вырашаць на палітычным узроўні. Я кажу, что мы полностью, вот, ну, мы оппозиция, все, мы полностью это подтримливаем. Давайте поднимем это питание вот перед Ельциным и все. Вот и вырашим это питание. Вы не супрать? Не я. Но знаете, вот до нас, к нам приезжали вот из Беларуси. Ваш уровень, конечно, ваших работников, он выше. Так. Ну, начинаю говорить, что а где я буду? Разумеете, я их разумею. Я кажу, что, ну, конечно, это ж, в принципе, когда это будет решаться питание, то это не значит, что повинна меняться вся влада, все это остается на месте, вот, але повинны быть певные прерогативы, ну, школы белорусские, все, это же люди переезжают, это одно. Но самое главное, что в область повинна быть долучена до Беларуси. Разумеете? Угу. Вы долучаетесь до Беларуси, вы остаетесь на местах, все это, але отримується статус, все, іде праця. И он каже, я согласен. Только вот это политичное решение, это, каже, только через Ельцина надо. Это 90-й год, это треба разуметь, когда Ельцин сказал, берите суверенитет там сколько хотите. Так. Вот. Это была ситуация такая. И на наступный день мы споткались с представниками, там были депутаты Орловской области, Бранской области и Псковской области. Я Трусов, Булахов не был, мы только с Трусовым были. А Сидоров? И мы с ними спотыкались и обмерковывали эту проблему. Что, послушайте, вот есть такая проблема, значит, вот переселить, ну и вот Смоленская область, как увести, чи вы подтрымливаете это? Ну и про Пскову все таким чином, как это, значит, они подтримали. Мы уже не говорили, что, ну, на Бранщины мы намекнули, что Бранщина – это Смоленщина некая, это выходит в Смоленскую область. А Орловщина, там так само белорусы на Орловщине живут, и Псковщина тем более. Вот. Да, я думаю, в принципе, белорусы на всей территории Российской Федерации живут, там давайте будем долучать потихонечку. И мы хотели так, как яны уже подтрымливали эту идею. И яны отнеслись вельми серьезно, эти депутаты, знаете, ну, над этим надо подумать. Не стали нечто одразу супроть, але над этим надо подумать. Вельми добрая ситуация склалася. Старшиня областного виконавчого комітету Смоленська, депутат Верховного Совета Росії, так, і от гэты хлопці депутати, яны уже ёсць галасы, яны падтрымалі. И супроть были. И супроть были. А у нас это такое решение было. По-перше, белорусы что-то переселились, подняли бы эту землю, там же так само свои белорусы. И под этот час берите побольше суверенитета, мы Смоленщину долучаем. Ну так. Слухайте, я таки был рад, приезжаем в Беларусь, я с Дементеем пробую говорить. Так и так, кажу, вот такие. Что вы говорите? Слушайте, вы думаете, что вы говорите? Какие же это? Да вообще это. И Дементей так зашчырванеўся, значит, так наполохался. А вы когда Дементей с кем говорите еще? С этим секретарь ЦК был таки с Малафеевым.
які патрабаваў дыктатуру увесці ў Савецкім Саюзе. Які всё. патрапіў. Калі б у нас Навошта нам гэта Масковія, калі Мінск хутка можа стаць сталіцай ЗША? Ну і тое праўда. замест Дементея быў бы, так сказаць, ну, некі нармальны чалавек некі, так? А замест этого Малафеев быў бы Бразаўскас, вот такого типу людзі, то ўсё было б вырашана. А з гэтымі ой, такое слово некае просіцца нехарошае. А з гэтымі людзьмі ну немагчыма. Яны Не трэба ніякіх нехарошых словаў, асабліва на літару П. Мы ведаем, што у беларусаў ніякіх матаў не было ніколі. Это ўсё Я не ўпэўнены, што можна гэта слово сказаць, карацей, гэта ўсё усходнія браты. Что вы говорите такое? Какое это вообще? Как это так? Я не разумею этого. Ну, а з Малафеями нават не говорил, потому что это нема ніякого сенсу з ними говорить. Вот. І тому все это повисло. Бо який сенс був? Ну який сенс это було подимать, коли вот поговорили там з депутатами, все, ну так, это все зависло. А это вельми хутко вирішалося. Уже у вересні развітывалися этим Верховным Советом, там проблемы. Это Новогоровская почалася эта кампанія, усе потім 91 год. Але повторяю, що була ситуація, якая не могла бути вирішена ні Народним фронтом, ні опозицією. Яна могла бути вирішена тільки на узровні керівництва БССР і ЦК КПБ. Тут були такі люди, які не то, що вони не здольні, вони то не хотіли робити. Вот. Тому от був такий момент. Так як був момент у 90-м годі у початку, це где-то Сакавік, недзе Сакавік, не помню, 23-й ці які, калі Горбачов, калі ЦК звярнуліся до Верховного Совета БССР, до Дементея, каб долучить Вильню и Виленскую, поскольку яны объявили, что они выходят в незалежность. Литвинизм, блядь! И это было решение Литвинизм! Я не люблю литвинизм! Тогда был великий страх у этих, у Ландсбергиса, они постоянно нам телефоновали, как приехали и решить вопрос. Вот. Но мы разумели, что это провокация, это абсолютное глупство, это мы цудовно разумели, они хотят потопить и нас, и их, это элементарные речи, дураков нашли, и Союз потопить, и фронт потопить, и все, и это самое, еще и кровь пустить, вот. Мы это все цудовно разумели. Яшчэ і Вільню потапіць можна было б. Навошта ён тут наогул развёў гэтыя кул-сторы пра Смаленск? Да яго, здаецца, запыталі пра нешта такое, пра распад імперыі, вось ён і распавядае. Я лічу, правільна робіць. Чаму б і не? Когда мы поехали, успокоили, приняли меморандум отповедный. Правда, мы попросили у Ландсбергиса, что давайте нам телебачение белорусское, там 30 минут. Вы можете нават не спрабаваць неяк падважваць словы Зянона Станіславовича у маім чаце, таму што як бы большым падсмоктам Зянона Станіславовича ў інтэрнэце з'яўляецца толькі Юры Беленькі. Ось. Са мной бессэнсоўна пра гэта размаўляць, у прынцыпе. Толькі хунта, толькі Зянон. Ну, давайте школу, давайте рады, все дали. Школа існуе по сённяшні дзень. Яны все зрабілі. Вот, что мы. А наконт этого мы сказали, ну, то провокация, безумоўно, мы, кажут, у этой гульни мы гулять не будем. Вот, потому что это конец и вам, и конец нам. И, знаешь, как это Москва нас вот так, как дурачков, сутыкнула, и все, такого не будем. Мы не те люди. Мы не Карабах, за это ничего не отрымается. Вот. Так вот, бачите, якія былі у адных год 90-ми, якія былі супярэчнасці. З аднаго боку, Москва хотела вот выкарыстаць такую магчымасць, каб тут вот, значит, завязаць і не пусціць Прыбалтыку. Нічого не атрымалася, не на тых нарваліся. Вот. А тут такая, калі была магчымасць
Это вот, ну, некалькі месяцаў, ну Під паўгода. Зяноном Юры сабраўся, ребята, згуртаваўся, як спяваў капітан. Може, до конца 90 можна було це вирішити. Не було з ким це робити. Коли б на место гэтых людей были некие, ну, не знаю, там, не Угілевич, там, некие национал-коммунисты. Ну, у нас национал-коммунистов и в СССР не было. Несколько человек только можно перелечить на одной руце. Это кто там Кравченко зробили, его зробили. Вот, кто там был, Угілевич там был. Это Иосиф Наумчик там был в Витебску, там, ну, несколько человек были. Ну, Ляшкович такий был молодечный. А у Новополоцку хто Было був? несколько таких людей, СРН? но они не володали Ты? Верховной Ладой. Вот. А скажем, у Литве, у Эстонии, Я просто чаму асабліва не каментую. Я ўсё гэта чуў 1000 разоў. Я вам раю паглядзець 9-гадзіннае відэа на канале Наш Хлопчык з падборкай, з навагодняй падборкай выказванняў Зянона Станіславовича. Вось это... Вось, ідзіце там на шпацах, займаецеся нейкай манатоннай працай, просто уключаеце. І вам ужо, ў прынцыпе, не спатрэбіцца больш ніколі ў жыцці ніякая аналітыка. Там ёсць усё. Там ёсць усё, што вам трэба. Легендарны гук. Там быў Сокалоў Воюш. Сокалоў Воюш? Гэта той самы? Можна я пабудую замак Новополоцкі? Я перадумаў з смалявіцкім каганатам. Всё, здраднікаў мы не пушаем назад. Вось гэта гукі, здаецца, з маргінеза адпачкоўваецца мой клон. Якія гукі, блядь, вы пра што? Тое, што я смаркаўся толькі што? Там настолькі моцны гук быў? Выбачаюся. Насамрэч не. Выбачаюся. Ідзіце нахуй, блядь. Долбаёбы. Без негатыву. Я не хацеў вас пакрыўдзіць, хлопцы. Просто пиздуйте, блядь, нахуй. Идите, возьмите, блядь, без негативу, хлопцы. Только, ну, як бы вы разумеете, я не хотел вас гэтым пакрыўдзіць. Просто идите ў пизду ўсе. Але без негативу. Все коммунисты, яны были нацыянальныя. Бразаўскас, каб не Бразаўскас, то і Сайдзіса не было б. І ён сюда памог. Потым Народны фронт адкуль пашоў? З Эстоніі. Хто яго прыдумалі? Хрен вам у вочы, сабакі. Без негативу толькі. Я спадзяюся, нікога не пакрыўдзіў, таму што я сапраўды не хацеў. Як ты можаш не ведаць Сержука Сокалова Воюша? А як ты можаш не ведаць, што я трахаю твой мама? Для мяне гэта загадка. Эстонскія камуністы. Вот такая штука. Вот. І потым это пашоў як нацыянальны рух. Потым Латвия, Беларусь, Украина, Грузия, все вот так вот пошло. И все так национальный рух развалил этот Советский Союз. Бо наивеликшая демократия это национализм, это национальный рух. От весны народов пошли национальные рухи, почалась демократия, середина 19 століття. Основа демократии – национализм. Элементарная речь. А плюсы будут? Вот. И у нас так вот вынищили, что вот, но только теперь, коли, допустим, вариант, что Россия разваливается, Путин терпит поражение, то тогда Смоленщина будет вольной и будет белорусской. Все будет, мы вернем. Зенон Станиславович,
на сённяшні дзень мы, як беларусы, можна сказаць, з'яўляемся такой планетарнай нацыяй. Безумоўна. Шмат выехала, колькі невядома беларусаў. Планетарная нация. Блядь, сила нахуй. Нас выгнали со своей краины, теперь мы планетарная нация. Міжпланетарная. Так. Знаходзіцца па-за межамі бацькаўшчыны. Што рабіць на сённяшні дзень, каб адрадзіць свой дом і куды нам імкнуцца? У еўразвяз, балтычна-морскі звяз, альбо быць незалежнымі і сябраваць з усімі. Што рабіць? Нам трэба ў балта-чарнаморскі САС. Вельмі правільна вы заўважылі, што беларусы робяцца планетарнай нацыяй. Мы зараз робімся падобнымі на жыдоў. На габрэяў, Нас папрошу. дыскрымінуюць ва ўсім свеце. Осуждаю Это факт. лексикон, осуждаю антисемитизм. Праблема уладкавацца на працу і з дакументамі, і атрымаць статус, і ПМЖ, і гэтак далей. Же словы did nothing wrong. Кожны раз, як я гэта чую, мяне раз'ёбвае пра планетарную нацыю. Слухайте. Я думаю увогуле, што не проста беларусы гэта планетарная нацыя, а вось Новополацк дык дакладна. Вялікая праблема. І ўзнікае пытанне, навошта это робіцца? Навошта вводзяцца санкцыі супраць народа, які выступіў супраць рэжыму, супраць дыктатуры, за дэмакратыю, супраць вайны. І гэты народ гнобяць, рэпрэсуюць, кідаюць у турмы. Тысячы, десяткі тысяч людзей у турме. Многіх загінулі. Чаму іх дыскрымінуюць? Яны ўцякаюць. Мільён уцёк. І іх дыскрымінуюць. Санкцыі, якія ўводзяцца, яны ўводзяцца супраць гэтага народа. Не мае права, скажем, набываць падтрыманае адзенне. Ну, людзей шмат бедных у Беларусі. Яны з гэтага жылі. Чаму? Супраць каго санкцыі? Туалетную паперу нават не можна, лекарствы не можна. Это што, супраць Лукашэнкі? Супраць рэжыма? Што гэта такое? Конечно, конечно. Вот это шмат пытанняў узнікае. А вынік які? А вынік такі, што эканамічныя санкцыі штурхнулі рэжым і эканоміку ў Расію. Яны з патрахамі пайшлі зараз у Расію. Дык а ў чым мінусы? Расія вольная краіна, вось Ксюша Сабчак прыходзіць, бярэ інтэрв'ю у Азаронка, паказвае, якая Беларусь таталітарная срака. У Расіі нармальна ўсё, журналістыка развіваецца, вядомыя асобы вядуць свае каналы, як бы, ну, прывязваемся і прывязваемся, так бы мовіць, ну, як бы, Зянон Станіславович, вы нешта паблыталі, як бы. Гандаль, які быў напалову ў Еўропе, ён увесь пайшоў у Расію. І пакуль расійская ваенная машына працуе і дае магчымасці, кажуць, ну, зарабляць там, да гэтага часу яшчэ эканоміка трымаецца, але яна пайшла ў Расію. І калі потым узнікне пытанне аб стварэнні новай незалежнай Беларусі, у нас праблемы, таму што у нас абсалютна аднабокая эканоміка атрымліваецца. Вот это адзін момант. І другі момант. Вот уводятся санкции супраць этого народа, фактично. Пропаганда же это бачыць. Чакайце, мы ўсё яшчэ размаўляем пра габрэяў, ці пра што? Я неяк згубіўся. Міжпланетарная нацыя, блядь, же словы, санкцыі. Телебачанне показывае. Вы паглядзіце, што яны з вами робяць. Вы паглядзіце. Вот яны якія. Вот это НАТО. Зянон Пазніман? То они на нас хотят напасть. Вот они что робяць. І што супроць гэтага можна сказаць? Ну, людзі ж бачаць. І вот вынік другі.
Пацвярджаецца некаторымі даследаваннямі, хаця я там не надта веру ў іхную дакладнасць, але гэта пацвярджаецца, што павялічылася за часы вайны колькасць беларусаў, якія падтрымліваюць Расію. Яны лічаць, што трэба быць з Расіяй. Значыць, яны штурхаюць не толькі эканоміку і рэжым штурхнулі з патрыхамі, яны нават народ, вось, які ўжо на захад процентаў 10 прыбавілася, можа і болей. Вот, якія на захад, бачыш, што так захад наш жа вораг. І хто это робіць? Это робяць тыя палітыкі, якія ўводзяць вот гэтыя санкцыі супроць народа. Пад видам того, што яны з рэжымам змагаюцца, ну і выкарыстоўваюць усякія тут агентурныя тут всякие офісы, тут всякие кабінеты, тут всяких латушак і ўсё такое. Ну, дарэчы, санкцыі гэта прамое следства просто дэмакратыі, таму што трэба быдлу паказваць, што мы хоць нешта робім. Ось санкцыі наклалі. Барацьба. Выкарыстоўваюць вот эту публіку. Галасуйце за нас, мы вядзем актыўную міжпланетарную палітыку. Вот, гнобяць гэты народ. Я насамрэч не іранічна падтрымліваю ўсё, што было сказана Зяноном Станіславовичам у гэтым інтэрв'ю. Мне проста трэба нейкі контент рабіць все ж таки з гэтага ўсяго. А вось. А так-то ўсё па сутнасці было сказана, па фактах. Санкцыі гэта атрута. Так вот, з гэтым звязана і дыскрымінацыя па ўсім свеце. Яны не могуць, ну чым вы можаце это растлумачыць? Як толькі беларус, значыцца, неважна, дзе ты ёсць, ці ў Нідерландах, ці ў Чэхіі, там, ці ўсюды узнікаюць праблемы. Я ўжо не кажу пра Літву. Таму што найбольш антыбеларуская пазіцыя, найбольшы вораг Беларусі – это Расія. Другие ідуць цяпер. Я уже поднапрягся. Найбольшы вораг Беларусі гэта Літва, блядь. Літва. Літва, блядь. Выбачаюсь. Вот што парадаксальна стала. Это вынік з гэтымі вот санкцыямі, з гэтымі пераследамі гэтых людзей толькі таму, што беларус, толькі таму, што чалавек некалі быў у войску, ваяваў у полку Каліноўскага. Яго не прынялі, не прынялі, паехаў у В'етнам, яго здалі, ён у турме зараз. Што вы робіце, гаспада? Што за палітыка такая? Всё забыта. Забытыя 90-е гады, вот тое, што я расказваў, калі Москва патрабавала праз Дементея забраць Вільню. Во гэты чалавек паехаў туды, ад фронту, я ўжо быў дэпутатам, і сказаў, што гэта нічого не будзе, это все афёры, все это кажуць. А калі б это быў бы Жириновскі? Ну, Зянон Станіславович, тады вы яшчэ не звар'яцелі, як бы. Вы тады былі апозіцыянерам, вось. А потым, калі вы пачалі крытыкаваць апазіцыю, там, вось, пра Вільню нешта казаць, вы ўжо тады звар'яцелі. Як бы. Тады ўжо вас не трэба слухаць і ўсё. Вось тут трэба перыядызацыю саблюсці, калі вы ўсё ж такі былі адэкватным апозіцыянерам, а калі звар'яцелі і сталі проста ёбнутым дзедам. А вось. Трэба з разуменнем да гэтага ставіцца. Все, ребята, отдавайте Вильню. Вось пошло. Дед вар'ят, блядь, ёбнуўся абсолютно. Паглядзіце на гэта. Вы думаеце, гэта сябар літувісаў? Вы думаеце, жмуць будзе радая вось гэтай палітыцы? Зрабілі по закалат, авантуру. Зрабілі по гарачую точку тут. Зянон Пазняк называе незалежнасць Літвы авантурай. Вы гэта чулі? Зрабілі. Ну не на тых нарваліся. Яны-то нічого не помняць цяпер. Літувісы не на тых нарваліся, блядь. Мы вам яшчэ покажем, суки, блядь. Вот это ураживает. База. Вот это ураживает надзвычайно, что вот эта политика, тут нямецкая палітыка вот сваіх інтарэсаў, потым вярнуцца да адносінаў з Расіяй, мець танны газ, мець танную нафту, мець замест Беларусі гэты мост, так сказаць, каб это не яна была, кажуць, ну, залежная эканамічна ўсё. Вот гэтая палітыка
яна ўплывае зараз на ўсе адносіны да Беларусі. Таму што прыбалтыйскія краіны яны заўсёды былі пад уплывам нямецкай палітыкі. Немцы рабілі палітыку і через Латвію, і через Літву, і цяпер это робяць. І гэтыя ўсе санкцыі, гэта квайпецкія тэрміналы, гэтая чыгунка, это ўсё нямецкая палітыка. Маленькія краіны... Маленькія краіны, як Літва, гэта нямецкая палітыка. Яны робяцца, аб'ектамі ці суб'ектамі чужой палітыкі. Літва гэта проста аб'ект, вы разумееце? Бачым усё. І вот то, што вы сказалі... Блядь, я, походу, вырашыў сабе сёння забаніць Twitch, нарэшце. Ой, блядь. Літувісы ў часе, кіньце рэпорт на гэты стрым, каля ласка. Што мы робімся планетарнай нацыяй, так вот мы робімся габрэйскай нацыяй. Што мы пераследуем, мы зараз пераследуем ва ўсім свеце. Не так, як габрэі, безумоўна. Але робімся некім праклятым народам. За што? Я выбачаюся, я не магу як бы гэта не зрабіць зараз. Я вельмі выбачаюся перад вами. Просто гэта немагчыма не зрабіць. Я ўсё разумею, але бываюць у жыцці такія сітуацыі. Бля, як гэта зрабіць-то? У жыцці бываюць такія сітуацыі, калі трэба. Калі ўсё ж такі трэба. Так. Я не магу нічога з сабой зрабіць, выбачайце. Блядь, а гэта так не атрымаецца зрабіць. А секундачку. А зараз усё будзе. Так. Блять. Откуль ты взялся? Ладно. Блять, весь мем себе сопсовал. Ёбаный рот, блять. Стойте. А что, коли? О. Мы змагаемся супраць дыктатуры, супраць Расіі. Вот. Так вот, гэта трэба зразумець, што мы, беларусы, наш лёс, наша будучыня, наша культура, наша існаванне залежыць ад нас саміх. Не шукайце сяброў. Мы павінны адзін аднаго падтрымліваць, дапамагаць, аб'ядноўвацца. Нас у свеце каля 3 мільёнаў цяпер. Тут, на захадзе, трэба ствараць альтэрнатыўную Беларусь. То, што стварылі нашы эмігранты пасля вайны. Яны тут стварылі цэрквы, яны тут стварылі палітычныя арганізацыі, тут Рада БНР, яны стварылі выдавецтвы, выдавалі кнігі, выдавалі газеты. Все было, это была альтернативная Беларусь. Литературу сказали,
что мы робимся планетарной нацией, так вот мы робимся габрэйской нацией. Что мы переследуем, мы зараз переследуем во всем свете. Не так, как габрэи, безумовно, але мы робимся неким проклятым народом. За что? Рабіце вырезки. Змагаемся супраць дыктатуры, супраць России. Вот. Так вот, гэта трэба зразумець, што мы, беларусы, наш лёс, наша будучыня, наша культура, наше існаванне залежыць ад нас саміх. Не шукайце сяброў. Мы павінны адзін аднаго падтрымліваць, дапамагаць, аб'ядноўвацца. Нас у свеце каля 3 мільёнаў цяпер. Тут, на захадзе, трэба ствараць альтэрнатыўную Беларусь. То, што стварылі нашы эмігранты пасля вайны. Яны тут стварылі цэрквы, яны тут стварылі палітычныя арганізацыі, тут Рада БНР, яны стварылі выдавецтвы, выдавалі кнігі, выдавалі газеты. Все было, все. Это была альтэрнатыўная Беларусь. Я вибачаюся, ви музику чулі зараз, а то я бачу 0 реакції. Альбо жарт занадто хуйовий, альбо ви просто нічого не почули. Література тут акула, які пісні, паэты наші, письменники, Соловей, Арсеньева. Десятки людей. Іх було, а колькі Чулі, було, чулі, 5 добре, тисяч добре. приїхало в Америку. Тепер нас каля 3 мільйонів по всім світі. Так от, ми, білоруси, повинні зараз ратуватися таким чином, що нас шмат. Ми повинні... Блін, я не можу, мені треба так само рятуватися зараз. Адійду від вас на хвилиночку, знову ж таки. Який плавний переход поміж піснями, а ти думав? Я думаю, ми повинні створити сусветний білоруський конгрес. От ця ідея, яка виказана була у гэтым годзе. А навошта ўжо ж ёсць каардынацыйная рада? Каардынацыйная рада. Яна ўжо ёсць. Навошта вам яшчэ кангрэсы? Просто удзельнічайце ў выбарах. Все будзе ахуенна. Ось там назвы партыі такія, як бы натхняючыя за волю, Блёк Ягорова Прокоп'ева, за піва там, ну, все як мы любім. Вересні на з'ездзе беларусаў свету у Торонто, беларусаў... Паўночнай Амерыкі. Зянон Станіславович мог бы зарабіць партыю з назвай за беларускую мову, там, нешта такое. Прабач. Вот. Яна выказана была Ганнай Сурмач. Вот эта ідэя. Вось гэта ідэя хорошая. Ён у прозвішчы Піліпчук зрабіў, блядь, 15 памылак. Ніхуя сабе. Вот. І таму мы разумеем зараз каштоўнасць нашай мовы. Мы ведаем нашу культуру. Хто не ведае, можна вывучыць. Вот. Мы павінны тут на захадзе ствараць свае школы. Мы павінны ствараць свае структуры, каб сродкі збіраць. Мы павінны, каб дзеці вырасталі ў беларускай мове і беларускай культуры. Нас вельмі шмат, паўтараю, вельмі шмат. Нас мільёны. І па ўсім свеце. І зараз магчымасць сувязі ёсць велізарная, ёсць інтэрнэт. Вот. І вось гэта павінна зараз працаваць для тых беларусаў, якіх выгналі з бацькаўшчыны. Вот. Мы павінны тут альтэрнатыўную Беларусь яднаць, ствараць. І яны, тыя, якія праводзяць палітыку дыскрымінацыі, вот, яны штурхаюць нас на гэта. Так як некалі габрэяў штурхалі, вот это антысемітызм штурхаў усё, вот яны аб'ядноўвалі, так і нас. Вот. І далей. Наша будучыня, дзе нам быць? Наша будучыня, наш дом, это Беларусь. Это нам Богом дадзеная зямля. Это наша тэрыторыя, это наша гісторыя. Мы выраслі з этой зямлі, і мы на яе павінны вярнуцца і там быць. Вот што, там трэба думаць пра наш дом. Што ж цяпер захапілі гэты дом ворагі, таці. Асуджаю. Сёння яны там, заўтра іх не будзе.
Завтра павінны прыйсці мы. Вот. Таму Асуджаю. дом наш там, і мы павінны думаць, каб гэты дом вызваліць, каб ён квітнеў. Я І не ведаю, там навошта наша- наш дом там, калі мы планетарная нацыя. Так як габрэі думалі, па ўсім свеце яны былі распаўсюджаны, але яны хацелі вярнуцца на зямлю абетованую, не вярнуліся. І зрабілі цуд. Яны адрадзілі іврыт, не было ўжо этой мовы. Яны адрадзілі. А ў нас што? У нас жывая мова, у нас жывая літаратура, усё ёсць. Толькі у галовы набэсцілі Москва столькі людзям, што яны не могуць зразумець, зачем этот язык говорит. Так вот, задача, каб людзі думалі сваім гонарам, сваёй нацыяй, сваёй мовай, сваёй культурай. У нас это ўсё ёсць. У нас лепшае зараз становішча. Вот таким чынам. Так што вы описываете, ну, что тут так цяжка сталася ўсюды. Ну, цяжка каму, а калі было лёгка. Але я паўтараю, нас шмат. Нас каля 3 мільёнаў за мяжой. Вот мы живем у асноўным у дэмакратычным свеце. Ну, і пераследуюць нас, но нічога, не забіваюць. Мы можем об'яднацца. Мы можем ствараць свае школы. Мы можем, нават калі школы не будзе, мы можем онлайн ствараць свае школы. Это меней будзе каштаваць. Але залежыць ад Вось у сем'і, нас зараз тут адбываецца онлайн-школа, як вы бачыце. ад бацькоў. Усё, захаваць нашу мову. Не забывайце данаціць, дарэчы. Усе спасылачкі ёсць у апісанні там на твічы. Можна знайсці Donation Alerts і заданаціць. А можна яшчэ на Patreon падпісацца. Я туды буду заліваць запісы стрымаў з твічу. Вось, таму што яны знікаюць тыдзень пасля публікацыі. І я з гэтым нічога не магу зрабіць. Яны, ну, гэта тыпу дэфолтная такая налада на твічы. Таму як бы, калі вам не шкада $1 ў месяц, то можете падпісацца на мой Patreon, там будзе гэта ўсё размешчана. І ў бліжэйшы час, бо яны ж не вечныя, все гэтыя Пуціны і гэтыя самыя хакеісты. Іх не будзе. А мы вернемся ў наш дом і пабудуем яго, адбудуем яго лепшы, чым ён быў. Вот так вот. Я не бачу тут вялікай. Адна бяда, я паўтараю яшчэ, жыццё кароткае. Таму што ўсё хочацца бачыць, каб яно было вот, ну, пры тваім жыцці. Кожны чалавек так думае. Вот. Таму такая справа, што тэарэтычна, ідэйна это ўсё ёсць. А вот задаюць пытанне, а як это зрабіць? А як это што? Вот это ёсць галоўнае пытанне. Як это рабіць? Трэба людзі. Трэба энтузіязм, трэба ўсё, але аснова ёсць. Аснова ёсць. І калі задаць на пытанне ў такім вот плане ідэёвым, дык і адказ ёсць. А вот за работу брацца, это уже конкретика, это конкретные люди. И тут можа оказаться так, што ідэі плаваюць, ідэі хорошыя, мы тут выказалі, ну, я лічу добрыя ідэі. А як іх ажыццявіць? Трэба людзі. Вот. Таму ну, калі ёсць такія людзі, хай яны задумаюцца над гэтым. Таму што, каб пачаць, не трэба мільёны. Трэба некалькі чалавек. Каб пачаць хорошую справу. І потым ўсё пойдзе. Вот. Калі будзе разуменне, усведамленне, жаданне падтрымаць. Вот. Зенон Станіслав. Штосьці прапусціў колькі яшчэ, ну я не ведаю, на якім моманце ты сышоў. Мабыць, і прапусціў. Колькі яшчэ 7 хвілінаў недзе. Я думаю, мы сёння яшчэ што-небудзь акрамя гэтага таксама паглядзім. Славович, і напрыканцы, што б вы пажадалі беларусам у бацькаўшчыне і беларусам расцярушаным па свеце? Галоўнае, што чалавек, па-першае, павінен не баяцца. На X2, ну, калі хлопчык напіша, то Зараз пастаўлю на страх X2. апанаваў людзьмі. Не трэба баяцца. Баяцца, баязлівасць – гэта грэх. Па хрысціянству это грэх. А які з... Вось мне цікава. Баяцца не трэба. Не трэба баяцца зла. Са злом можна змагацца всялякім чынам.
и активно, и пассивно. И самое важное змагання со злом – это Я пасыўна змагаюся са злом на сваіх стрымах. выхоўваць і вырошчваць і зберагаць добро. Добро ў сябе, у сваёй душы, у сваіх дзецях, у сваім народзе. А добро – гэта наша мова беларуская, наша Піша стаў, культура, окей. наша гісторыя. Ну дык тут не шмат засталося, што вы ўжо. Ну я паставлю, канешне, хай будзе. Наше імкненне да будучыні, наша вера хрысціянская, наша традыцыя. Гэта ўсё добра. Наша мараль, наша павага да бацькоў, да дзяцей, да другіх людзей. Наша імкненне станавіцца на лавачку, здымаючы боты. Это наша культура. Гэта ўсё ў нас, это наша ментальнасць, павага да другіх. Вот гэта трэба захоўваць. Вот. І калі гэта ўсё будзе, ну ўсё будзе наш на случай. Ну працуе само сабой тады. Калі гэта захоўваецца, вот, добро, ментальнасць, разуменне, калі гэта мы разам, яно працуе само сабой тады. Вот. Так, Як ж хутка працуе думка ў чалавека ўсё ж такі. Я б так не смог сфармуляваць. гэта Так імгненна. залежыць і для тых беларусаў, якія там знаходзяцца на бацькаўшчыне, і якія ў чужым свеце. Прытым мы гаворым, што ой, там як цяжка у Беларусі, там і турма і ўсё. Паверце, тут не лягчэй. Жыць на чужыне, чужых людях. Блядь, Steam 4025 так заебал з гэтым табе. Ідзі ў сраку просто. Я твою маму ебал. Пиздец, блядь, колькі можна? Я табе ў рот ебал, блядь. Пиздуй. Вельмі цяжка. Вельмі кожны вам скажа, хто тут пражыў, як тут цяжка. Як тут цяжка. Усе людзі, якія ў Беларусі там былі, божа мой, дактарамі навук, Спальны пакой цябе мама, блядь. тым лекарамі, Просто ў ахуе. гэтымі зусім другой працай займаюцца, бо трэба выжываць. Вот. Таму трэба разумець, што вот тыя каштоўнасці, пра якія я кажу, яны аднолькавыя, што там, што тут. Мы адзіны народ, адна нацыя. Ці там. Якое нахуй правіла? Гэта просто, блядь, лягічна можна зразумець нахуй. Табе і цябе гэта два розных слова з розным сэнсам, долбаёб. Там ці тут. Мы не павінны раздзяляцца, таму што паяўляюцца такія, што ты тут, там они паехалі. Сука, блядь. Даляры на дрэве растуць. Вот. Кончаная. Мы адзін народ, адна нацыя, у нас адна культура, і нам і там цяжка. І мы павінны памагаць сабе. Потлумач, блядь. Я ненавіджу цябе, але даю поебалу я табе. По-моему, досыць дэмакратычны тлумач, не? А памагаць сабе – это значыць сваё берагчы, памагаць, развіваць на будучыню. Тады, там, дзе мы застанёмся, там будзе наш дом. Вот. Ну, это такія рэчы, якія зразумелыя, але каб іх ажыццяўляць, першае, што павінна быць, это высілак волі. Воля. Гэта, блядь, не грамар нацыя з майго боку, гэта тупо розны сэнс, блядь. Ты выглядаеш як ідыёт. Як дурачок. Тут не трэба адкрываць мову, гэта просто трэба адну секунду задумацца над значэннем словаў, блядь. Павінна быць. Это як сабе, блядь. Просто охуеть. Любіць сябе, купляць штосьці сабе. Мабыць, вам праз расейскую мову будзе гэта лепей зразумела. Цябе гэта цябе. Табе гэта цябе. Сябе гэта сябе. Сабе гэта сябе. Требования добра, до мовы, до всего. Ну, не бояться. Дякую вам за гутарку. Я задумаўся. Вы разумееце, што гэта зараз у X2 было? Што вельмі шмат гаворыцца. Але гутаркі нашыя, я думаю, гэта наша гутарка. Яны павіснуць у паветры. Чому? Такая рэчаіснасць, што... Вы ж самі нам прыклад паказалі з кніжкай вашай. Ну так. Вось гэтай. Сам выдат. Кніжка, якая знікла, напісаная была ў 70-е гады, а потым яна раз і ўсплыла. Таму я думаю, што ідэя, калі яна ёсць, яна заўсёды знойдзе сабе выхад. Правильно думаеце. Я толькі кажу, што у нас як бы няма недахопу на добрыя думкі. Шмат разумных людзей выказваюць ўсё зразумела, але так неяк яно застаецца. Ну, ёсць другія прычыны. Вот. Таму будзем старацца, што калі выказаныя нейкія думкі, ёсць людзі, якія падтрымліваюць гэта, яно будзе мець працяг у практычным жыцці. Это важна. Вот. Гэтая кніжка, яна чаму я выдаў, таму што 50 гадоў таму напісана аб сённяшнім дні. Таму важна, безумоўна, важна, каб добрыя думкі, добрыя словы
арыштоўваць, як яны былі. Яны не прападаюць. Як, дарэчы, не прападае всякая добрая справа. Вот. Таму дай Боже, каб тое, пра што мы гаварылі, ну, для некого было б карысна паслухаць, і нехта сабе ўсвядоміў добрае ў сваім жыцці. Дай Боже, жыве Беларусь, жыве вечна. Дзякую вам яшчэ раз. Шановне гаспадарства, гэта былі падземныя гутаркі з лідарам нацыянальна-вызвольнага руха «Вольная Беларусь» Зянонам Станіславовичам Пазняком. А я нагадваю, што на беларускі крок можна падпісацца, пры ўмове, што гэта для вас з'яўляецца бяспечным. Таксама на беларускі крок можна заданаціць, каб канал атрымаў далейшае развіццё. Ну і, канешне ж, напісаць унізе пад гэтым відэа камент і паставіць свае падабайчыкі. Усім дзякуй, хто падтрымоўвае беларускі крок. Мне ж застаецца толькі сказаць: да чарговых крокаў, сябры, пакрочылі разам. Жыве Беларусь і слава Украіне! Піша, я сам, ты сом. Я спадзяюся, ты па-польску так же хуёва пішаш, як па-беларуску. Еблан, блядь. Так, а мы пераходзім... Самому маме твоей, блядь. А мы пераходзім до наступнага відэа. Скомпроментували себе, это маргінес, які я знайшов.